Добрый дзень, добрай раніцы. Сёння гуляем у Blueprints. Blueprints у нас гэта галаваломка. Я адразу можа пачынаць буду. Тыя, хто ўжо знаёмыя, вы ўжо ведаеце канцэпт. Тыя, хто не знаёмыя, у нас канцэпт наступны. Вітаю, яскі гаспадар. У нас наступны канцэпт. Нам патрэбна знайсці 46-й, так, 11-й дзень. Я зараз адразу нататкі дастану. У нас гульня пазл. Вітаю, Вячеславіч. Гульня пазл з элементамі рагаліка. Нам патрэбна знайсці 46-й пакой у маёнтку, у якім відавочна не можа быць 46 пакояў. Каб знайсці патрэбны нам пакой, нам прыйдзецца абыскаць, абшукаць увесь маёнтак. І больш за тое, у маёнтку хапае пазлаў, якія, скажем так, не толькі пазлы, вось мы заходзім у пакой і вырашаем нейкі пазл. Не, хапае пазлаў яшчэ, якія з'яўляюцца метапазламі. Адзін з такіх метапазлаў гэта так, на 10-й дзень я ўзяў апошнюю кнігу. Нам у гэты забег, у нас зараз мы пачалі новы, так, бачыце, злева мапа, і яна апісвае літаральна, што ў нас сёння адкрыта. Глобальная наша мэта знайсці 46-й пакой. Хутчэй за ўсё падказка на тое, каб адчыніць 46-й пакой, знаходзіцца вось у гэтым пакою, самым дальнім. Яго можна назваць прыхожай, сам, я не ведаю, пярэдняя прыхожая, уваход, па тыпу перад тым, як увайсці кудысьці яшчэ. І вы бачыце, там ёсць яшчэ 4-я дзверь, якая вядзе яшчэ кудысьці далей. Я сумняваюся, калі што гэта 46-й пакой далей будзе. Але чамусьці яна будзе важна. То бок, зразумела, што як мінімум павінны дабрацца туды. Дабрацца туды складана, само па сабе нават дайсці да гэтага пакоя складана. А калі мы увогуле спрабуем нешта зрабіць, нам патрэбна адчыніць нейкім чынам дзверы ў уваход у гэты пакой. То яшчэ ускладняе задачу. Вось, мы не ведаем як. Мы знаходзілі нататку аб рычагах. Рычагі знаходзяцца дзесьці ў дальніх канцах заходняга і усходняга крылоў. То бок вось тут, хутчэй за ўсё будзе, і вось тут, але не да канца ўпэўнены. Патрэбна нешта зрабіць, і гэта ўсё пад пытаннем. Што далей? Гэта яшчэ не ўсё. У мяне запісана розных мелкіх фактаў, розных мелкіх пазлаў. Давайте, дарэчы, я ручку. Зараз за ручкай схожу. Не, яна просто за клавіатурой схавалася ў ручку была. Могу пісаць. Так. Што ў мяне ёсць? Мы праверылі код ад сейфа. І у нас была нататка раней, што код ад сейфа 9083. І гэта няправда. Гэта хлусня, таму што яна была напісана на нататцы. Карацей, у іншым месцы, у маёнтку мы знайшлі, што ў нататкі, якія адзначаны чырвоным колерам, і яны надрукаваныя, то яны хлусня. А гэта нататка ў выніку не мае ніяк... то бок, не ведаючы гэтага, вы думаеце, што вы ідзеце па аднаму шляху, але гэта неправда. Вас гульня падмануе. Так. Што ў нас ёсць? Тэрмінал у нас правільны. У мяне ёсць нататка, што на 10-й дзень я ўзяў кнігу. Калі мы бярэм кнігі і забіраем іх з бібліятэкі, мы можам пабачыць, у які дзень была ўзята кніга, дату. А нам дата зараз патрэбна для таго, каб адчыніць сейф у бомбасховішчы. Так. Я прапаную ў гэты забег паспрабаваць здабыць сабе якраз такі гэтую кнігу і адчыніць усё ж такі сейф у бомбасховішчы. Сейф у бомбасховішчы заснаваны на даце. Нам гэта пазл з датай. Так, металладэтэктар у нас у гэтым забеге, я не буду браць, таму што я разлічу, што гэты забег будзе кароткі. Так. 4 прадметы, я туды не змагу зайсці. Давайте... Вось гэта. Так, у нас пазлік. Гэты пазлік мы ўжо шмат разоў вырашалі. Яшчэ, дарэчы, у мяне па статыстыцы ніводнага правала няма. Працягваем гэтую камбінацыю.
Сэнс які пазла. Сярод гэтых скрыняў ёсць як мінімум адна скрыня, якая гаворыць праўду. Як мінімум адна скрыня, якая хлусіць, і толькі ў адной скрыні знаходзіцца ўзнагарода. У выніку, гэта ўсё правіла. Атрымліваецца, адна скрыня гаворыць праўду, адна хлусіць і адна невядома. Ну, напрыклад, так. Нам патрэбна вызначыць, дзе знаходзіцца ўзнагарода. Чытаем. Узнагарода, ну, гемы, знаходзіцца ў скрыне са словам блакітны на ёй, але гэта тады атрымліваецца, гэта і ёсць яна. Ну, таму што слова блакітны ёсць на гэтай скрыні. Не ведаем, праўда, неправда. Тут увогуле слоў няма. Гемы знаходзіцца ў скрыні, якая сапраўды блакітная. Ну, напрыклад, я не ведаю, гэта ўпершыню тое, што ўвогуле тут ні халеры не напісана. Па гэтай логіцы, можа быць, усё ж такі тут тады не ўлічваецца, што, ну, слова-то ёсць блакітны, і так-то тут ёсць. Я думаю, што вось гэтая скрыня, блин. Тут такая халера, што вось гэта мяне больш за ўсё збівае. Яна не можа хлусіць. Вось такім чынам яна не можа хлусіць. То бок гэта трэцяя скрыня. Адна з іх хлусіць, адна з іх гаворыць праўду. Гема ў скрыні, якая сапраўды блакітная. І іншая ўказвае на яе. І тут у нас пазл ламаецца нахрен. Давайте рызыкнем просто. Гэта будзе, падаецца, першы, які я правалю. Не, вы паглядзіце. Ладно. Да, теперь проверю гук. Еще в порядку з ім. Так, гук есть у гульні. Нам патрэбна, ну, идем далей. Давайте вось сюды. Зноў жа, мы шукаем бібліятэку. Нам толькі бібліятэка ў гэтым забеге патрэбна, таму што без бібліятэкі я не атрымаю інфармацыі пра пра кнігу. Мяне цікавіць кніга. Так, Greenhouse. Вось, давайте. Чамусьці гульня без уліку роуглайк кампанент нагадвае міст. Я, дарэчы, міст пачынаў даўным-давно, канкрэтна там у самы першы, і у мяне былі тэхнічныя проста праблемы з містам. Ён, па-моему, мне калі ён не павінен быў тармазіць, ён у мяне тармазіў. На жаль, я тады яго і не прайшоў. Вось. Але падабае, ну, яна такая, яна рэальна згадкавая, такая, не зразумела, што адбываецца, цікавенькая. Абсерваторыю забяром, таму што я жадаю сабе зоркі набіраць. Зоркі гэта круто. Так, толькі сам факт, што мы зайшлі, мы атрымалі сабе зорку, але зараз яшчэ бонус атрымаем. Так, ну і гемы яшчэ наверх атрымалі. Ну, тут цудоўненька забег. Великая заля. 7 зачыненых дзвярэй. Давайте яе возьмем. У мяне ключа няма, таму гэтая халера ўся можа просто... Можна ігнараваць. Так, идемте, давайте далей. Сюда. Ага, без ключей я далей не пройду. У меня 0 ключей. Я вось тут могу яшчэ чыніць. Ратунда. Можа паварочвацца. І ў мяне ёсць 3 гема. У нас упершыню такі пакой. Але мне патрэбна вось гэты. Там бібліятэка будзе далей. Давайте яго возьмем. Таму што мне канкрэтна я з бібліятэкай прыйшоў. Няхай яна і будзе. Вітаю, Рудзі. Так, зараз у нас ёсць бібліятэка, цудоўна. Глядзім у бібліятэцы ў кнігу, і калі яе ўзялі. 17-го Саймон, гэта я, вось, мы ўзялі кнігу 17-го. Гэта атрымліваецца што? 10-я дата, 10-й дзень. Гэта сёння, так? 17 лістапада. Так, нешта не пішу. Зараз распавяду, што ў нас увогуле па падзеях. 17 лістапада гэта гэта было 10-й дзень. Атрымліваецца, сёння у нас
лісточак кончыўся. А сёння у нас агулам 11 дзень, атрымліваецца сёння 18. Ну, далей будзем рабіць разлікі, сходзячы з гэтага. Нам патрэбны ўваход у бункер, зараз мы пойдзем на выхад. Гульня з'яўляецца адначасова рагалікам і адначасова пазлам. Пры гэтым з пазламі ў пазлах і метапазламі паверху яшчэ гульні зверху. Так, я зараз пробую хоць штосьці карыснае яшчэ забраць. Мы там ключик знайшлі. Мне падаецца больш нічога. Давайте другі паверх праверым. Я сумняваюся, што на другім паверсе штосьці ёсць. Але я правяраў яго толькі адзін раз. Гэта не паказнік. Гульня генеруе прадметы ў вельмі выпадковых месцах. Так, добра. Ідзем на выхад. Зараз, калі нам у нас сёння будзе бункер яшчэ выпадзе у знешнім пакоі на вуліцы, то нам вельмі пашчасціла. І у нас ёсць шанец адчыніць сейф, які залежыць ад часа. Я кнігу браў літаральна... Блин, давайте кнігу ўжо прачытаем, раз уж мы тут. Так, кніга. Стратегія драфта. Якраз таки кніга па маёнтку. Так, колькі тут шмат. Тут шмат. Давайте я буду, як і раней. З-за таго, што чытаць шмат, я буду чытаць услых. І потым буду асноўныя... Гэта, па ідэі, кніга павінна дапамагчы нам неяк правільна абіраць пакоі, каб спрасціць праходжанне. Ну, нейкія падказкі зрабіць. Вось. Але гэта не факт. Ну, яна можа нічога новага нам не сказаць. Добра, чытаю услых па-ангельску, а потым перакладаю. To the ambitious young architect, a fresh blueprint represents a world of boundless possibilities. When you are staring at a blank canvas, you have unlimited potential and ideas to explore. But with an abundance of options at your disposal, the architect can also become overwhelmed by the countless choices and decisions that need to be made. Should I draft a hallway or a closet? How many bedrooms do I need in my house? Is passageway really worth 2 gems? All these questions can compound, adding layers of complexity and stress to the design process. That's why it's even more important to develop simple and effective strategies that you can employ while drafting your house to ensure a successful project outcome. In this volume of Architectural Digest, we aim to provide architects with some of those strategies and even assist them in developing their own. Карацей, галоўны сэнс тут насамрэч проста ўступ у кнігу, як дапаможнік, як абіраць пакоі у архітэктару. Ну так, у нас, мне патрэбна назву стрыма змяняць людзі. Бо будзе у нас урокі ангельскай. Гемы. Так. Although many architects employ different strategies when developing their house designs, most of them agree on one guiding principle: have gems while drafting. One of the most common ways architects draft themselves into a corner is by not having the resources they need when opening a new door. If you lack the gems to consider all 3 presented options, you may be forced to draft a room you do not want. To avoid this predicament, focus on drafting rooms that grant you gems and prioritize acquiring gems as early in the day as you can. This approach is a surefire way to set yourself for success. Добра, па тыпу, спрабуйце здабыць як мага больш гемаў у пачатку дня, каб была магчымасць выцягваць пакоі, якія вам патрэбна. Я з гэтай праблемай бясконца тут маю ўжо, у прынцыпе, разумею, але ганяцца за гемамі, толькі за гемамі таксама правальная стратэгія, бо вы хутка знойдзеце дзверы, напрыклад, зачыненыя, і ўсё, што вы будзеце рабіць. Make sure you check for gems in the room you are in before clicking the door. I do this way too much. Think about saving some gems for emergencies. I try to only spend them if I really need a room. I will never draft passageway on the first 5 ranks. It's a simple strat that has served me well. If you see gems for sale in any of the shops, buy them out. Don't pass up a wine cellar even if you're not thirsty. There is no such thing as too many gems. I may have a bit of a problem. Вітаю, Аригана. Тут просто нотатки по типу спрабуйце атрымліваць як мага больш гемаў. Тут цікавая даволі рэкамендацыя. Вось я яе не слухаюся. Ну, пакуль што, можа быць варта. Браць праходы не рэкамендуецца браць, ну, по типу, чел рэкамендуе не браць увогуле праходы, пакуль вы у першых 5
гэтых самых на першых 5 ўзроўнях. Таму што атрымліваецца, калі вы праход ні халера вам не дае звычайна. А у паўночнай частцы маёнтка праходы будуць больш карыснымі, таму што яны заўсёды часта калідоры заўсёды адчыненыя. І вам не патрэбна дадатковых рэсурсаў выкарыстоўваць, каб адчыніць наступныя дзверы. А чым далей на поўнач маёнтка, тым больш закрытых дзвярэй. Таму гэта лагічна. У прынцыпе, я бы так і рабіў. Добра, буду ў наступны раз пазбегаць праходаў. Так. Планаванне вашага дома. When you begin drafting a house, it's important to start each day with a solid foundation. Draft early ranks first. A very common mistake beginners make is drafting in a straight line north and ignoring the many unopened doors they have left behind in the entrance hall and rooms of the early ranks. When these architects reach the higher ranks, they quickly discover they do not have enough keys or gems to continue. Their day usually ends by returning to the lower ranks to draft from the doors they skipped, only to find rooms and items that would have made all the difference if they had only been found earlier in the day. As the layout to the right demonstrates, even a path of rooms that snakes through the house and does not go in a straight line can also be structurally weak if you are leaving lots of unopened doors in the ranks behind you. By starting each day on a strong foundation of rooms on the early ranks, you will have a much better chance of finding success when you eventually start heading further into the house. Гэта я і так роблю. Па тыпу рэкамендацыі ў тым, каб не пакідаць шмат адчыненых праходаў і не заходзіць вельмі далёка. Я звычайна пачынаю з таго, што адчыняю ўсе пачатковыя дзверы і даследую, як бы, пакрыху прабіваюся наверх. Так. Камбінацыі, якія вы не жадаеце прапусціць. Топ камбінацый, карысных камбінацый пакояў. Another aspect to consider when planning your house is the order in which you draft rooms. For instance, if you draft cloister before terrace, you will be down 3 gems. But if you draft them in the reverse, cloister would be free. Identifying a synergistic pair of floor plans is an essential first step, but determining the optimal order for drafting those rooms will provide you with an additional advantage, significantly improving your chances of success. Основны сэнс, што ці у гэтай гульні сейцатрусы мы пакуль бачылі толькі хамяка. І ўсё. Гэта адзіная жывая істота на ўвесь маёнтак, мне падаецца, ён кіруе ўсім маёнткам увогуле. Глядзіце, рэкамендацыя, напрыклад, вось гэтую, выбраць тэрасу, а потым клойстер, так? І тады клойстер не будзе каштаваць нічога, ніякіх гемаў, па тыпу, вось такія камбінацыі. Тут яшчэ ёсць камбінацыя фае і вялікая заля. Фае. Праходы заўсёды адчыненыя, але мы фае ніводнага разу не бачылі. Рэкамендацыя, карацей, гэтай пакоі мы не бачылі, а на ім напісана, што праход, усе калідоры будуць мець адчыненыя дзверы, а вялікая заля мае 7 зачыненых дзвярэй. Там ёсць да халеры, выбачаюся, Фауст, так, хамячка клічуць Фауст. І сэнс такі, што ўсе 7 дзвярэй будуць адчыненыя, а там можа быць даволі шмат лута. Каб не губляць ключы, то гэта ідэальная камбінацыя, толькі фае ў нас яшчэ ні разу не выпадала. Гэта упершыню. Так, Норсарі карысна. Вось. Норсарі, і гэта я ўжо сам камбінацыю гэту зразумеў. Калі мы выцягваем яе, то калі мы выцягваем спальню наступную, то мы атрымліваем 5 крокаў. Для тых, хто не ведае, крокі ў гульні выкарыстоўваюцца для пераходу паміж пакоямі. Калі мы заходзім у наступны пакой, мы губляем 1 крок. Калі нейкіх мадыфікатараў няма. Справа якраз такі ў тым, што мы бясконца не можам падарожнічаць. Мы за дзень стамляемся, крокі скончваюцца і дзень скончаны. Канец. Так. Офіс. Дадатковая. Так. Канферэнцная заля можа быць карысна для таго, каб збіраць прадметы, якія распаўсюдзіліся па маёнтку. Гэта таксама відавочная камбінацыя. А вось зноў пакоя Атік, па тыпу, як она, якая зверху на другім пад дахам, карацей, вось гэта тэрыторыя. Дарэчы, я не ведаю, як яна на першым пакоі, на першым паверсе можа быць. Але ў любым выпадку яна якраз такі дае 8 прадметаў, і гэтыя 8 прадметаў можна было бы сумясціць у воркшопе. Але нам пакуль адна з іх не трапляла.
Рабіць сувязі. Зноў, ёсць пакоі, якіх мы помпавую, мы гэтую знайшлі толькі ў папярэдні раз у папярэднім забеге, а вось забегу, а вось гэта я ўвогуле не ведаю, што гэта? Ladyship's Chamber. Ну па тыпу жонкі яго, пакоі яго жонкі. Добра, мы давайте праглядзім. Так, камбінацыя ў два пакоі. Гэта не адзіная сінергія, якая ёсць. Вы можете знайсці некаторыя пакоі, якія толькі працуюць так, з іншымі нейкімі асабістымі пакоямі. Гэтыя пакоі самі па сабе не моцныя, але могуць быць вельмі карыснымі, калі вы робіце сувязі, калі вы зразумееце гэтыя сувязі. Напрыклад, utility closet, гэта шафа, тэхнічная шафа. Так, ідэальны прыклад для гэтага. Ён нічога сам па сабе не робіць, але ён літаральна можа ўключыць альбо выключыць іншыя пакоі, якія вы выцягнулі у маёнтку. Яшчэ адны прыклады. Яшчэ трошкі больш просты прыклад, гэта пакоі яе, як гэта? Ladyship. Карацей, не каралева, карацей, гаспадыні, пакой гаспадыні. Мае сінергію з іншымі пакоямі леді Эпсон. Будуар і яе шафа вялікая. Кожны раз, калі вы выцягнеце будуар, вы атрымаеце 10 крокаў, і калі вы адчыніце шафу, вы атрымаеце 3 гема. Добра. У бойлерная робіць сувязі... Так, раптоўна на правую кнопку націснуў. Бойлерную мы бачылі, і я ўжо зразумеў, што яна нейкім чынам робіць сувязь паміж пакоямі, я так разумею, толькі ў суседнімі. Так, яна можа прапускаць пару у суседнія пакоі лабараторыі, гаража, лондрі, гэта па тыпу прачка, і так, не помпую. Але яна не удакладняе, вось мяне з бойлернай я пакуль не разумею. Там ёсць 3 помпы, якія ідуць у 3 розныя напрамкі, так? Цікавы прыклады з ёй у тым, што яна працуе толькі... А чаму ты жа хлусіш? Там ёсць яшчэ такія ж помпы, я бачыў, тут не хапае аднаго пакоя, гэта Dark Room. У Dark Room таксама я бачыў, як праходзіць калідор, гэтых помп. Мне патрэбна будзе... Слухайце, мне з'явілася думка. Мне патрэбна сачыць, у якіх пакоях ёсць помпы, таму што тады, можа быць, я магу перадаваць з пакою ў пакой далей энергію. То бок, не гледзячы на тое, што бойлерная можа знаходзіцца далёка ад патрэбных мне пакояў, які мне патрэбна перадаць энергію, я магу ўсё роўна перадаваць яе далей. Проста патрэбна зразумець, у якіх пакоях гэта ёсць. Уважліва сачым, ці ёсць дзесьці не вентыляцыя, а трубы у гэтых пакоях, у любым пакоі ўвогуле. Буду рабіць сабе нататкі. Так, гаворачы аб пакоі з помпамі. Яна кантралюе колькасць вады ў іншых пакоях. І гэта мы таксама вызначылі. І яна фонтан, дарэчы, не ўзгадвае тут. А фонтане можна таксама ваду знізіць. Добра. Тут апошнія старонкі засталіся. Tips and tricks. In the kitchen, you can check which course is being served in the dining room that day. This will allow you the opportunity to draft specific rooms that will make the meal even more delicious. Besides counting as 2 bedrooms, bunk room also counts as 2 rooms. This will increase the amount of steps granted by master bedroom, the amount of gold spread by the tomb, and the amount of keys found in the servants' quarters. Each time you solve a puzzle in billiard room or parlor, the difficulty will increase slightly the next time you draft that room. Just because you didn't find any items in the room when you first explored it, doesn't mean that will be the case the next time you draft it. The day after drafting freezer, it enters an automatic cooldown or freezing cycle, during which it cannot be drafted for the next 24 hours. If you are stuck or don't know what to do in a specific room, sometimes it is smart to move on. There are multiple ways to solve many of the challenges you will come across, and there is a very good chance you will find a piece of information down the road which may help. When in doubt, draft rooms you have never seen before. Even if you do not think the room seems very useful, they may still hold useful clues and information that may help you on your journey. Падказачкі яшчэ. На кухні карысна выцягваць кухню, каб паглядзець, што ў вялікім пакою па тыпу у сталовай пададуць сёння.
Сталовая пакуль мяне ні разу не скарысталася, таму што я ніколі не дабіраўся са сталовай да 8 ўзроўня, і таму яна для мяне пакуль амаль бескарысная. Так. Пакой дзяцей, ён там з двумя гэтымі самымі. Двуспальная, карацей, як это? Двуспальная спальня? Спальня з двума гэтымі ложкамі, вось. Лічыцца таксама, як і два пакоі. І гэта яшчэ і падвоювае эфекты іншых, там ну, там некаторыя рэчы залежаць ад колькасці пакояў. Так што яно ўплывае на колькасць пакояў. У пазлы становіцца ўсё складаней з кожным разам, калі мы цягваем. Будзе цікава, да якога абсурду гэта дойдзе. Таму што зараз быў складаненькі сёння пазл там. Так. Пераправярайце пакоі, таму што калі вы першы раз у яго зайшлі і нічога не знайшлі, гэта не значыць, што там нічога няма. Добра. У дзень, які вы халадзільнік выцягнулі, ён пераходзіць у аўтаматычны кулдаун, і 24 гадзіны яго зноў пакуль не будзе. Так. Шмат падыходаў да рашэння праблем, і выцягвайце новыя пакоі заўсёды, каб агледзець, таму што там могуць быць падказкі на гульню. А гэта мы ўжо вызначылі, патрэбна заўсёды. Пабачыў па новы пакой, зайшоў у новы пакой. Ну так. В прынцыпе, я праглядзеў. Давайте, зараз, на сёння ў нас быў план на гэты забег на гэты дзень гульнявы. План быў такі. Мы бярем, спрабуем адчыніць. У нас ёсць бібліятэка, мы ведаем, якая дата сёння. Так. Калі, зноў нейкай блытаніны няма. Запамінаем гадзіннік. Зараз амаль 12. Калі зараз, добра, бяжым хутчэй. Можа быць, бункера і не будзе сёння, але калі будзе бункер, то тады мы можам паспець яшчэ да першай гадзіны выставіць сабе сейф на адкрыццё. У нас трошкі часу ёсць. Не выпала. Халера. Давайте два асабістых прадмета. Што-небудзь сёння. Новыя прадметы. Што тут такое? Набор батареек. И молот. Ну ладно. Набор батареек дае, подключае энергію да... Гэта замест таго, каб бойлерную выцягваць, я магу набором батареек. Падаецца, што так. Магчыма, пакоі зараз, якія не электрычныя, я магу іх актываваць. Ну, па тыпу, без энергіі, наадварот. Так. Добра, давайте далей у нас адкрываць пакоі. Пойдзем сюды. Так, bedroom. Спальня. Ці патрэбна нам спальня? Я бы крокі сабе яшчэ ўзяў. Давайте, калі выцягваеш пакой, будзеш атрымліваць сабе яшчэ крокі. Тут ёсць што-небудзь, не? Не? Забег ужо, ў прынцыпе... О, ключка. Забег я на сёння ўжо, ў прынцыпе, зрабіў. Ну, я паспрабаваў тое, што я жадаў, таму зараз усё, што мы робім, гэта дадатковыя проста бонусы. Я зараз не пераследую нейкую пэўную мэту. Проста як мага далей яшчэ даследаваць маёнтак. Так, бібліятэка. Вось гэтую ратунду хацелася б паглядзець, але ў мяне гемаў няма. Калідор нам прыйдзецца браць, таму што ўсё астатняе не падыходзіць. На жаль, з ратундой абламалася. Ой, бачыце, дарэчы, вось тут ідзе помпа вось гэтая. У гэтым калідоры зверху ідзе, вось калі пабліжу будзе стаяла бы бойлерная, то можна было бы далей, я так разумею, перадаваць гэтыя як яна? Электрычнасць. Так. Bedroom. Давайте bedroom. Будзе у нас спальня яшчэ адна, бо вось гэтай залю я... мацоўню. Дарэчы, мацоўню мы ніколі не выцягвалі. Ні разу. Не, пачакайце-ка. Я схлусіў. Мы выцягвалі. Ну і ладно, наадварот лепей, і больш праходаў з'явілася. Крокі толькі скончваюцца за гэтага. Більярдны пакой. Давайте яго. І тут у нас пазл. Пазл будзе ускладняцца, працягваем. Ён паказвае тройку.
Ён паказвае 4 памножыць на 5, гэта 20. 5 мінус 5 памножыць на 4. Сэнс пазла, карацей. У нас адзначаныя зоны, так, і яны паказваюць на нейкую лічбу, так? У залежнасці ад таго, якая зона, які колер, яна можа рабіць розныя матэматычныя аперацыі. То бок, вось яны нават напісаны. Плюс гэта бліжэйшае да цэнтра, мінус гэта вось гэта тоненькае кола навокал, памножыць гэта вось дальняе кола, і самая дальняя халера гэта дзяліць. І трэба іх проста ў гэтым парадку гэтай аперацыі матэматычныя выконваць. То бок пазл, у прынцыпе, не вельмі складана, і за яго здагадацца было складана. Так, 5 памножыць на 4 гэта 20, але потым 20 падзяліць на 10 гэта 2. І вось яно у нас 2, двоечка. Націскаем. 20 мінус 15 гэта 5. Памножыць на 3 гэта 15. Так, і 15 падзяліць на 15 гэта 1. Ёсць. І 2 ключика у нас з сабою забіраем. Давайте більярдную яшчэ. Царква, шафа. Я думаю, шафу возьмем, давайте. Альбо прадметы на продаж. Я там не будзе гемаў, каб яе ўзяць, на жаль. Грошыкі. І ключик. У нас шмат ключей. Я прапаную імі скарыстацца і адчыніць у калідоры дзверы дадатковыя яшчэ. Таму што там можа быць лут. Можа быць, а можа і не будзе. Так. Гэты дзверы бессэнсоўна адчыняць. А вось гэтыя бакавыя маленькія мае сэнс, таму што там могуць быць... Не, можа быць... Рычаг. Вось яны рычагі. Глядзіце, гэты рычаг хутчэй за ўсё. Гэта толькі на сёння? Альбо на зусім? Мне падаецца, гэта толькі на сёння. Дарэчы, хамяка, я не памятаю, ён у якім пакоі быў. У нас есть адчыненыя дзверы у античембер. Одна. Так, цікава. Якая ты падманваючая гульня, А гэтыя дзверы што робяць? Яны нічога не робяць, там будзе просто тупік? Я просто для таго, каб разабрацца, як эта механіка працуе. Это будзе тупік просто. Так. То бок гэтая штука можа яшчэ і падманваць, за якімі дзвярыма знаходзяцца праходы. Опа! Нам патрэбна тэрмінал знайсці, у нас ёсць дысочак з апгрейдам. Добра. Абсерваторыя у нас ёсць. Давайте вось сюды ў калідор. Нам патрэбна на апошнія крокі знайсці любы тэрмінал у гульне. О, добра, ідэальна, наступны пакой. Апгрейдзім пакоі. Это перманентныя апгрейды, якія дазваляюць нам, яны нават паміж днямі захоўваюцца. Дворык. Добра, што я магу зрабіць з ім? Плюс 2 гема, гэта добра. 5 месцаў, каб раскапаць, што можа быць вельмі моцным, а можа быць вельмі бескарысным. І ён заўсёды адчынены. Коріярд. Ён становіцца калідорам адначасова і дворыкам. І дзверы ў ім заўсёды будуць адчыненыя. Давайте плюс 2 гема. Гемы штука моцная. Чым больш іх у нас будзе, тым лепей. Таму што пакуль што дэфіцыт гемаў гэта вельмі адчувальна. У нас заўсёды не хапае гемаў. Ні на што. Так. Так, ключ-картка сюды патрэбна будзе. Яе у нас няма. Ну і ў прынцыпе ўсё. Я тут як бы далей і не прагляджу нічога. Можна прачка, гэта літаральна адмываць грошы там можна. Толькі ў мяне гема няма, каб адчыніць гэты пакой і праверыць. Царква гэта адзіны варыянт увогуле, які мы можам зрабіць. Давайте не будем у яе заходзіць,
Давайте праверым іншае, бо грошыкаў і так не шмат. О, дарэчы, тут у нас я таксама бачу, бачыце, зверху паліва ёсць. Ну, не паліва, а энергія. Можна перадаваць далей у іншы пакоі. А чаго адмываць? Я не ведаю, можа брудныя. Брудныя грошы трэба памыць. Зноў архівы. Архівы гэта наш адзіны варыянт. Давайте, можа, у архівах новая кніга будзе. Альбо гэта тая ж самая кніга будзе. Так, гэта тая ж самая інфармацыя па архіву, пра гэтую пісьменніцу, якая напісала чырвонага прынца. Ну, гэта вельмі відавочны момант у гульне, так? Кніга пра чырвоны прынц. Гульня называецца Blue Prince. Блакітны прынц. Альбо як каламбур такі, што гэта па тыпу Blue Prince, гэта якраз такія чарцяжы. І вось, ну, блакітныя яны зроблены, бачыце, вось такія. І атрымліваецца, ён якраз такі Blue Prince. Гараж. Заархіваваны план. Давайте. Секретная. Добра, я просто не бачыў, што я цягнуў. Эх, у нас скончваюцца крокі. 9 крокаў засталося. Тут у нас грошыкі. І трохі крокаў. Зноў гараж. Гараж дасць 3 ключа. 3 ключа нам насамрэч не вельмі патрэбна. Тут у нас не бясконцая колькасць крокаў, а тут увогуле невядома што. Гараж у нас у любым выпадку дасць. Давайте, можа, гараж. Няхай ключы будуць хаця бы. Ну, гарантаваныя ключы. Так, эта штука выключена, і мы сёння не адчынім. Ну, добра. Тут ні халеры больш няма. Нам застаецца толькі ісці ў царкву, альбо вось ва ўсходнюю частку дома. Так. Вось тут можна прайсці. Коротка. Грошык адзін згубілі, у царкву зайшлі. У царкве, дарэчы, гэта, па-моему, мне падаецца, 100 гадоў не бачыла чарцяжоў на міліметроўцы. У мяне дома было, карацей, стосы гэтай міліметроўкі. Ну, было. Зараз уже, на жаль, няма. Так. А вітражкі-то цікавыя. І з лічбачкамі? Пачакайце-ка. Царква не такая простая. Люцик, что такое? Что здарылася, катусь? Носить кота. Так, царква, мне падаецца, важная. Але трэба, давайте скриншотики понараблю. Так, альт-принт-скрин. Бо я не ўпэўнены, гэтыя лічбы будуць захоўвацца заўсёды, альбо яны важны, ну, яны па тыпу назаўсёды. Люцик, что такое? Адпачывай, ідзі. Ужо час. Я трохі засядзеўся. О, гем, якога не заўважыў. У нас у царкве дагэтуль ні разу нічога не было ўвогуле. Это упершыню. Так, наступны пакой. Вось эту ратунду хацелася бы паглядзець, але мне падаецца, прыйдзецца браць вось гэты гасцявы пакой, каб сабе крокі атрымаць. Таму што ён зараз дасць вось 5 за тое, што я яго выцягнуў, і за тое, што я ўпершыню яго зайшоў, яшчэ 10. Ой, яшчэ гем. Можа, нармальна яшчэ працягнем сёння, таму што я вельмі шмат крокаў згубіў з самага пачатку. Зараз ужо губляць я сабе дазволіць не магу. Мы ідём вось у гэты пакой. Нам прыйдзецца абысці вось такім чынам. І вось так. Гэта у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6 пакояў толькі на тое, каб дайсці туды. Так. Сюды, сюды, сюды. І выходзім. Адчыняем наступны пакой. Добра, ключай набраліся. Dark Room. Ах ты ж халера. Мне придется брать Dark Room.
І я не буду ведаць, што я выцягну там потым. Darkroom зараз выключыцца. І ключ-картка патрэбна у Darkroom. І ўсё, гэта канец забега, я нас віншую. Таму што... А, не, пачакайце-ка, тут ёсць яшчэ адзін пакой, які можна праверыць. Апошні. Літаральна апошні. Ён не можа нікуды выйсці, гэта... ну... камон. Тут жа ў цемры я не знайду ніякіх прадметаў, не? Так, каб туды трапіць, мне патрэбна... вось так і па прамой. Направо. Налево. І потым направо і па прамой до конца да вось гэтай дзвяры. Тут же таксама я ніякіх прадметаў. Мне бы ключ-картку знайсці, гэта было бы цудоўна, таму што прахода няма, але нешта гэта не пахне. Вось, давайте у прачку зойдзем гэтую. Для сна маска, што ўжо не актуальна, таму што канец забега. Нам придется перезапускать. Так, можна туды залезці адмываць, але я жадаю глядзець яшчэ, што тут ёсць. Карацей, тут могуць быць прадметы, трэба, ну, нармальны, у прынцыпе, такі пакой. Што гэта? Што ён робіць? Ён заменіць... гэты сервіс каштуе 5 залатых. І заменіць усе гемы на усе ваши грошы. Добра. Гэтая штука заменяе... ага. Выкарыстоўвае 5 грошай, заменяе усе ваши ключы на гемы. Пачакайце, яно мяняе месцамі. Зразумеў. Гэта замена. То бок, гэтае самае. Усе грошы становяцца... Напрыклад, першы варыянт. Гэта ўсе грошы становяцца гемамі, а ўсе гемы становяцца грошамі. Гэта не пераганяе з аднаго ў іншае. Гэта замяняе іх месцамі. То бок, калі у вас не хапае пэўнага ресурса, але шмат іншага, гэта можа быць карысным. І вось гэты апошні. Ключы... гэтыя самыя. Ключы і грошы замяняе месцамі. 10 каштуе. Ключы і грошы. То бок у вас, па тыпу, калі вельмі шмат вы можете накапіць тых же самых грошай, вы можете... Блин, гэта даволі моцны... Ну, гэта моцны пакой. У асабістасці у лейтгейме. Таму што тут я знайшоў спосаб, як перманентна на кожны забег сабе падвышаць колькасць грошай у пачатку. Дарэчы, гэта ўжо канец. Ну, у нас няма магчымасці выйсці, праз Darkroom у нас няма карткі. Таму гэта канец. Пачынаем наступны забег. Вось, у мяне, ну, ёсць магчымасць падвышаць грошы ў пачатку, але яно як выпадкова. Я не зусім ад мяне залежыць. Я магу атрымаць такую штуку, магу не атрымаць. Вось, і тэарэтычна вы можете пачынаць свой дзень з вялікай колькасцю грошай і задаволеным хадзіць у гэту прачечную і замяняць, напрыклад, усе вашы грошы на гемы. Ось. І з гемамі вам будзе значна прасцей ўжо. Але гэта як пашчасціць. Так, мы адразу, першае, што мы робім, гэта адразу ідзем у бункер, калі ён там будзе. Пачатак забега 8 раніцы, так, добра. Ужо 8 пайшла, таму мы найлепша куды выставім гэты сейф, гэта на 10 раніцы. Паспрабуем знайсці гэты бункер, калі ён будзе зноў. Ён жа не заўсёды выпадае. Вось оно, бомбасховішча. Добра. Ставим на 10 раніцы, і у нас асабісты дзень. Сейф. Выставіць дату. Сёння у нас... блин, трэба паглядзець. Чакайце-ка. Трэба паглядзець. Сёння забег 12-й дзень. У мяне адзнака. 10-й дзень гэта 17 лістапада. Сёння 12-й, гэта атрымліваецца 19 лістапада. Ставім 19 лістапада, мы нарэшце адчынім гэты сейф. Мы 3 стрыма спрабуем яго адчыніць. 17 лістапада, правильно? Не, почекайте, 19 я сказал. 19 19 10 на 10 10 АМ.
10 раніцы, так, пацвярджаем. Слухаю, не гляджу, і такое адчуванне, што тут проста безліч нейкіх загадак. Так, гэта рогалік з пазламі. Фокус у тым, што ёсць пазлы практычныя, то бок літаральна перад табою ўсё, што неабходна для пазла, ты спрабуеш яго разгадаць. Ёсць пазлы, сам маёнтак з'яўляецца пазлам, рогалікам, то бок яго трэба правільным чынам збіраць. Ну, ты як бы выцягваеш, і што там табе выпадзе, ты спрабуеш неяк сабраць. А ёсць метапазлы, якія перасоўваюцца ўвогуле таямніцы маёнтка раскрываюць. І як бы робяць по типу адказ на пазл знаходзіцца ў іншым пакоі, які табе яшчэ патрэбна выцягнуць, каб зразумець, у чым прыкалдэс. Вось, і ёсць ложныя шляхі, якія вядуць цябе, і потым, калі ты новую інфармацыю атрымліваеш, гэта значыць, што нейкая інфармацыя, якую ты атрымаў раней, яна неправільная, напрыклад. Так у нас было з сейфам, кодам ад сейфа. Вось, там нататка падманка была спецыяльная. Вось. Добра, у нас бункер ёсць, я выставіў час. Ну і атрымліваецца, што ў гульне як бы ёсць невялічкая колькасць анлокаў для праходжання, якую ты невялічкая колькасць анлокаў, якую ты, напрыклад, там атрымліваеш сабе новыя пакоі, паляпшаеш пакоі. Але гэта толькі спрашчае табе бегаць па маёнтку і спрашчае задачу, і гэта не зусім ад цябе залежыць. А ёсць ты чым больш інфармацыі як чалавек збіраеш, тым больш табе цікава. То бок, ну, ты крыху паглыбляешся, ты разабраўся адной штуцы і такі: "Вау, я ведаю, куды гэта я магу прыкласці", і спрабуеш зарабіць нешта іншае. Так па крыху ты набіраеш усё больш і больш інфармацыі, і ты як чалавек, як бы большасць анлокаў гэтай гульні, якія ты можаш атрымаць, гэта не палоска прогрэс-бар нейкі, які ты запаўняеш там досведу, а гэта ты як чалавек больш даведваешся, і такім чынам у цябе ёсць яны заўсёды з табою. Пакуль ты, ну, я вось, напрыклад, пачаў весці, спачатку так запамінаў, а потым пачаў весці нататнічак, бо падказак станавілася ўсё больш і больш. Так, дарэчы, давайте возьмем пакет з грошамі. У нас толькі две монеткі на пачатак забега ёсць. І я кінуў фонтан. Мне падаецца, фонтан гэта літаральна месца, мы можам сюды закідываць монеткі. Мне падаецца, фонтан якраз такі, калі яго знайсці помпавы пакой, і вымыць усю ваду з фонтана, і там будуць усе монеткі, якія мы накідывалі. Але мы не можам закідваць больш адной монеткі за дзень. То бок нам абавязкова патрэбна па адной закідваць. Шкада для мяне, што толькі ўсё на англійскай. Ну, гэта так, але некаторыя пазлы тут было бы вельмі складана перакладаць. Ну, там некаторыя штукі трохі... Ну, я не скажу, што тут шмат такога, але 1-2 моманты, якія працуюць у ангельскай, не вельмі будуць працаваць у большасці моў іншых. Гэта мінус, я згодны, але ізноў жа распрацоўшчык, я так разумею, не нейкая гіганцкая кампанія, і будзе добра, калі Blueprints увогуле акупіцца, таму што, ну, пазлы не самы папулярны жанр. Так. Добра, у нас ёсць яшчэ час да... Гэта 9 яшчэ няма, так? А я выставіў на 10-ю. Так. Добра, яшчэ нават гадзіна не прайшла. Добранька, давайте тады даследаваць маёнтак, будзем паглядаваць на гадзіннік, пасля 10-й прыйдзем. Калідор не бяром. Давайте... ну гасцявы пакой толькі аднаразова дае. Давайте шаху гэту возьмем. Ну, усе мы псіхічны. Дык гэта такі шлях. Як жа жыць і не быць псіхічным, навошта? Навошта вы так жывеце? Пакой для малявання. Не, вось гэта давайте. Буду прытрымлівацца рэкамендацыі збірання гемаў. Якое мне там далі. Што у нас на гадзінніках? На гадзінніках яшчэ няма 9. Усё яшчэ. Опа. А я цябе не адчыню, у мяне няма ключа. Так. Рідзеннук. Альбо абсерваторыю. І мне ўсе тры гэтыя пакоі падабаюцца. Давайте яшчэ одну зорку сабе. Зоркі перманентны апгрейд, які я жадаю, каб ён у мяне быў. Таму глядзім.
яблыкі вельмі смачныя сёння. І яшчэ 3 крокі дадатковыя. Пакраху паляпшаюцца нашыя сузор'і гэтыя. А забег можа скончыцца ад таго, што скончыцца час? Я сумняваюся. Ну, я думаю, што час ідзе дастаткова павольна. Ну, можна паспрабаваць, але гэта вельмі доўга чакаць, мне падаецца. І гульня ніяк не адлюстроўвае, што дзень ідзе, то бок няма такого, што раніца, вечар, не-не-не. Заўсёды аднолькавае асвятленне, заўсёды фіксаванае святло, таму я думаю, што гульня проста будзе гадзіннік круціць і круціць па тыпу бясконца. Вітаю, Бейтруш. Ты ўжо знайшоў схованку ў гэтым пакоі? Так, знайшоў. Я яшчэ раз пераправерыў і знайшоў я. Так, тут у нас 2 гема, мне сказано, што ёсць. І яшчэ адзін яшчык. Там скрыначка. Добра. Яшчэ далей давайте вось тут. Гэты пакой паспрабуем. Пакой бяспекі. Давайте грошыкавыя. Пакой. Так. Блин. Як толькі мне сказалі, што яблыкі сёння асабліва смачныя, на гэтым самым гэтым праходзе з'явіўся банан. На халеры ён мне. Так, проход на кухню. Давайте сюды, на склад. У нас ёсць ключик. Один толькі, на жаль. Вось гэта мяне больш за ўсё бянтэжыць. Нам бы больш ключэй. Один гэта недастаткова. Рыдлёўкі ж тут няма. Я бывае такое, што якраз такі ў зялёных пакоях забываюся агледзець тут інструменты час ад часу ёсць. Угу. Распаўсюдзіць у іншыя зялёныя пакоі не падабаецца. Не падабаецца нічога з гэтага. Ну, ладно, давайте вось гэта возьмем. Сённяшні забег выключна дзеля таго, каб адчыніць... О, гем! Сённяшні забег гэта літаральна для таго, каб атрымаць сабе адчыніць як ён. З головы вылетело слово. Бункерны сейф, карацей. Мы ўжо ведаем... Я амаль на 100% упэўнены, якая сёння дата. Вось, і... я, дарэчы, не заўважыў, што тут увогуле дворык. Я ведаю, якая сёння дата, і я магу, у прынцыпе, спакойна адчыняць далей. Ну, я паспрабаваць яго ўсё ж такі адчыніць. Я ўжо выставіў гадзіннік, і ў нас часу зараз 9. Нам яшчэ да 10 амаль цэлая гадзіна. Давайте яшчэ падаследуем тады. Час ёсць. Хоць бы не скончыліся пакоі. Бібліятэку можна выцягнуць, яшчэ ключик. Давайте так зробім. Бібліятэка крутая, мне падабаецца. Плюс яшчэ мы не ўсе кнігі прачыталі ў бібліятэцы. Гэта трэба пераправяраць яе. Блін, яна не ў той напрамак. Халера ты, бібліятэка. Гэта канец забега будзе, калі мы бібліятэку возьмем. Давайте калідор. Я не жадаю скончыць зараз забег. Бібліятэка гэта добра, але канец забега гэта таксама херня. Гэта хлуслівая нататка, яе ігнаруем. Пусты пакой. Бо мне патрэбна зрабіць яшчэ дадатковыя дзверы рабіць. Архівы. Архівы гэта адзіны варыянт, калі я магу працягваць гульню. Ну, амаль адзіны. Вось гэта яшчэ можна камісарыят, але мне падаецца, там кабзда будзе. Давайте архівы. Мы не будзем бачыць адзін з планаў, які мы будзем выцягваць абмежавана. Не, добра, бомбасховішча гэта ж мяне абараняе ад эфектаў красных пакояў, чырвоных пакояў. Таму я ідэальная камбінацыя ўвогуле. Мне бы ведаць, колькі зараз часу. Спадзяюся, у бліжэйшых пакоях будзе... яшчэ чырвоны пакой. Давайте набор чырвоных пакояў зробім. Вось так вось. Так. Тут картка патрэбна, каб далей прайсці. Не варыянт. Так, а ты у нас? Пакой бяспекі. Давайте яго.
Тэрмінал нам не патрэбны. Зараз. А, дарэчы, блин. Во, гадзіннік ёсць. А 10 яшчэ няма. У нас яшчэ ёсць паўгадзінкі падаследаваць пакоі. Апошні ключ. Кухня, плавільня, калідор. Давайте калідор зробім. Тут нічога на падлозе не валяецца. Добра. Клойстер які, а? Ён жа, ну, ачмураць які карысна будзе. У сэнсе таго, што ён у 3 напрамкі будзе калідор дарабіць. Толькі гемаў потым не застанецца. Трэба эканоміць гемы. Тут можна яшчэ гемам падзарабіць. Давайте вось гэтую сталовую. І тут у нас яшчэ купон. Зніжкі будзе. На любые пакупкі ў маёнтку. Трэба ў ідэале ачыніць пакой для набыцця. У нас ёсць 6 залатых. У нас ёсць зніжкі і... Ну так, у нас толькі зніжкі ёсць. Так, тут у нас што можна выцягнуць? Гараж. Блін, усё халера. Гараж нам бескарысны, але 3 ключа дасць. Царква. Будзе 2 праходы. 2 праходы гэта добра. Может царкву? Давайте царкву. У царкве, як мы вызначылі, могуць быць усё ж такі прадметы. Добра, ідзем улева, тут будзе тупік. Пакой гэтай самай. Пакой ледзі. Дадатковыя эфекты на іншы пакой. Мы ніколі не былі ў яе пакоі. Бананчык ён тут хавала. Нататка. Няўжо гэта ніколі не скончыцца? Вельмі дзіўная нататка. Робім скриншот. Альт-принт-скрин. Самая дзіўная пакуль што нататка. Гэта хто? Гэта хутчэй за ўсё лорд. Ну, які... Ну, старая фатаграфія. О! Дысочак. Цудоўна. Хто бы гэтыя людзі не былі. Можа, трэба рабіць яшчэ сабе нататкі, ну, выгляда людзей, таму што я вельмі дрэнна запамінаю. Кніга. Яе дзённік зачынены. У мяне няма ключа ад яе дзённіка. Я нават не уяўляю сабе, дзе ён можа быць. Ну добра, як мінімум яе пакой ёсць. У яе ёсць гадзіннік дзе-небудзь? Мне трэба час ведаць. Хутчэй за ўсё ўжо час ісці на выхад і зазірнуць у бункер. Я вельмі жадаю. Дарэчы, лічбачкі, па-мойму, не змяніліся. Як я памятаю іх... Не, лічбачкі змяніліся. У царкве лічбы змяняюцца. Яны не такія былі, дайце-ка я зазірну свае, ну, скриншоты. Так, а дзе яны былі? Дзе яны захоўваюцца-то? Скриншоты. Гляджу. Да няўжо, зноў не захавалася, так? Давайте яшчэ раз, я буду рабіць па-іншаму скриншот. Я не разумею, па-нікаму альт-принт-скрин павінны захоўваць адразу, мне падаецца, не? Мне заўсёды падавалася, што так. Ну ладно. Робім принт-скрин. І вось гэта. Будзем па-крыху выбіраць іх. Вось гэта. Вось гэта. Вось гэта. І ты зверху. Обед, у меня начальник сбег с больницы и загрузил працей. Что? Начальник сбег с больницы и нагрузил працей? Нормально там начальник, не? З больницы збег начальник. Такі треба дати праці людям. Люди ж не працують. Я не ў стыме, гэта, ну, як ён, Xbox, верацей, лаунчер.
Ось. І F12, ну, я би F12 ачмуральная, таму што яна просто, ну, у стыме і захоўваецца, і бачна, вельмі карысна, зручна. Просто праблема ў вінды у тым, што яна на некаторыя віды скриншотаў яна захоўвае ў папку са скриншотамі, а на некаторыя віды скриншотаў яна такая: не, я не буду захоўваць ні халеры. Alt print screen чамусьці ў папку не кідае. Вось зараз я бачу іх, то бок я нарабіў там скриншотикаў, і я забываюся, які захоўваю, які не захоўваю кожны раз, і такім чынам у мяне частка скриншотаў просто мінус. Кожны раз напружваю. Так, ідем у бункер, у нас же час, так. Ужо больш за 10. Хоць бы я не пераблытаў, калі зараз сейф не будзе адчынены, у мяне вялікія пытанні да гульні. Ён добры начальнік, але псіхічны працаголік, не ўмее хварэць. Ну вось, адпачываць людзям патрэбна. Гэта самае, як яно. У мяне на працы я прыйшоў такі, ну, на новы праект, прыйшоў да людзей. А яны расслабленыя людзі. Яны вельмі расслаблены. О, давайте, дарэчы, паляпшэнне яшчэ чынім. Яны вельмі расслабленыя людзі, яны нікуды не спяшаюцца. А я тут прыхаджу і такі давай эфікачыць, і ў выніку за мяне я напружваю іншых людзей такім чынам. Таму што ім больш працы яшчэ тады. Але ніхто не пытаў, каб было больш працы. Ось. Так, калідор. Дадае дадатковы калідор на заўтра. Гэта такое сабе, на мой погляд. А вось дадатковы ключ, гэта, мне падаецца, карысная рэч. Блін, я нават не ўпэўнены, што лепей. Усе тры даволі цікавыя. Просто яны... Тут відавочны плюс. Ну, то бок, вось гэта. Просто дадатковы адзін ключик, ты калідор адчыніў, і ён дае табе не просто праход, а яшчэ і ключ. Гэта круто. Ну, не такая праблема з ключамі будзе. Тут зачыненая скрыня будзе. Што, як бы, патэнцыйна шмат розных бонусаў. Не толькі ключы. Так? І там могуць быць гемы, і некалькі гемаў. І нават, наколькі я ведаю, прадметы могуць трапіць. У выніку, як бы, гэта моцная штука. А як жа кранчы дрыгаючыеся вока? Ну вось гэта самае, вось моя праблема. Што я такі сяджу нервовы, блин. Я яшчэ і раздражняюся, ведаеце, што самае дрэннае? Раздражняюся таго, што людзі навокал не напружаныя. Вось, і гэта ўвогуле, мне падаецца, не... Гэта ў моманце, ну, як бы, зразумела, гэта эмоцыя, так? Але, мне падаецца, гэта іншых людзей напружвае. Таму што я раздражняюся для іх, я раздражняюся з нехалеры, я просто нервовы. А я не жадаю ім казаць, што вы тут нешта, блин, занадта павольна працуеце. Так, і калідор дадатковы. Дадатковы калідор карысны для лейтгейма, я так разумею, таму што ты можаш з калідораў сабе просто пабудаваць праходы, куды табе патрэбна, як мага далёка. Але я не... І тым больш на наступны дзень, не, нахрен гэта. Давайте зачыненыя гэтыя самыя. Давайте зачыненую вось скрыню. Будзе у нас лутбокс, карацей, чакаць там кожны раз. Гарантаваны. У сэнсе, сейф не адчыніўся? Як так? Я ж выставіў час. 19. Сёння павінна быць 19. 10 раніца. Я не разумею. Ведаеце? Я не разумею. Просто на чым заснавана мая была ўпэўненасць? Я ўзяў кнігу ў бібліятэцы, так? Калі кніга прыйшла, там адзначана дата, калі я браў кнігу, так? Можа быць, гэта тая ж самая дата. Тады па такой логіцы. Калі я на 10-й дзень узяў кнігу, так? Яна прыйшла учора, то бок 11-го, не сёння. Яна прыехала 11-го. Давайте я сабе новую нататку. 10-я узяў кнігу. Кнігу. У 11-й дзень забраў кнігу. Забраў кнігу. Так. І там было адзначана ў кнізе 17 лістапада.
вось такі падыход, так? Сёння 12. Так, і што я зрабіў? Я паставіў, з-за таго, што я палічыў, што кніга павінна была быць забрана, паставіў яе 19 лістапада. Яна павінна была быць, ну, сёння 2 дня плюс, то бок сёння 12 дзень, не 10. Вось, можа там пішацца дзень, калі ты забіраеш кнігу канкрэтна. Вітаю, Ойно. Так. Я не ўпэўнены, як чытаць насамрэч. Усё яшчэ. Так. Добранька. Калі я памыляюся, то атрымліваецца, што сёння тады, калі ўявіць, што на 11 дзень, калі мы забралі кнігу, канкрэтна гэтая дата і была ў картатэцы, то бок на картцы, карацей, якая ў кнізе была ўкладзена, што гэта быў 11 дзень, то сёння 18 тады. Давайте так і зробім. Сёння 18, трэба дату выставіць іншую. О, не дату, час выставіць іншую. Таму што, ну, блін, гэта 100%, ну, ўжо просто жах будзе, калі не так. Колькі зараз часу? Зараз літаральна пачынаецца наступная гадзіна. Пачынаецца 11 гадзіна, так? Я магу выставіць на першую гадзіну, таму што я ўжо не паспею на 12-ю. На першую гадзіну я магу выставіць пасля палудню. Давайте яе туды. 1 PM. Ставім 1 PM на 18, калі сёння 18. Выставляем іншую дату. Сёння тады 18, і гэта будзе ў нас 1 PM. Пацвердзілі. Ну, сейф, блин, калі ты не адчынішся, я не ведаю. У нас ёсць што даследаваць яшчэ? Мне падаецца, ёсць. Архівы, і вось гэтая, там одна картка была, таму там трошки ускладняецца задача. Ключэй няма, на жаль. Таму шмат мы не даследуем. Ідзем далей. Для тых, хто толькі прыйшоў альбо ніколі не бачыў Blueprints, мы займаемся тым, што шукаем у маёнтку, які належаў нашаму дядзьке, прадзядзьке. Люцик, што такое? Люцика носіць кабзда просто. Не супакойваецца. Мы у маёнтку, у якім усяго ёсць 45 пакояў. Мы шукаем 46 пакой. Так. То можем. Давайте паспрабуем гэту адчыніць. Пакоі, так, Dark Room у нас на выбор. Як працуе? Гэта адначасова і пазл, і рагалік. Мы адчыняем маёнтак пакрыху кожны дзень. Калі мы за дзень не адолелі прайсці гульню, то мы паўтараем гэта ўсё спачатку. Можам адмыццё грошай заняцца? Не? Большая верагоднасць выцягваць чырвоныя пакоі. А давайте. Давайте, няхай у нас будзе больш чырвоных пакояў, адчынім усе чырвоныя пакоі, якія толькі знойдзем. На Procession to Cavalry. Калварія. Я ўпершыню такую назву чую, дай-ка пагляджу. Procession to Cavalry. Ого, гэта зноў... мне падаецца, бачыў. Так, гэта такая даволі упоратая. Так. У стылі сярэднявечных малюнкаў. Не пентамент, там хутчэй жартоўная яна, так? Адпраўляецца на ED500, дзякую вялікі. Я вырашыў, што нашы рэтра-пятнічкі трэба разбавіць сучасным варыяцам. Так. Дарэчы, наконт цікавых гулін, я не ведаю, магіччык у чаце, не ў чаце, але пагуляў у дэмку адной гульні, падумаў, што можа быць зацікавіць магіччыка. Але калі вам таксама цікава, то глядзіце. Я пагуляў у дэмку
Зараз я її знайду. В виш-листі. На City Skylines 2 проєкт 1000. Дякую, Ліки. Зараз я знайду, як демка називається, і вам у чатку закину. The Horror at High Rook. Зараз я вам закину у чатку назву. У чым сэнс, у чым асаблівасць гульні і чаму я ўвогуле пра яе узгадываю, так? Яна не папулярная там у стыме, яна маленькая, яна не супер надзвычайная, у яе 93 водгукі, яна выйшла там 4 дні назад. Нічога надзвычайнага, але гэта карткавы лавкрафтянскі хорар. Вось таму я вам і закидываю яе, таму што гэтая канцэпт даволі цікава. Намалявана даволі прыгожа, зрабіў адзін чалавек, літаральна у адзін твар. І я патыркаў няблага. Ёсць у мяне аналагічная гульня, якая значна больш глыбокая па геймплею, але гэтая на даследаванне і на, скажем так, на гісторыю, то бок гэта хутчэй патыркаць карткі, калі вы жадаеце адпачыць, і пакрыху вось лавкрафтянскай хорара вам натыркаць, павайбіць, скажем так, пад гульню. Вось, рэкамендую, але зноў жа, не кідайцеся яе купляць, я бы не рэкамендаваў яе купляць увогуле. Ну, па тыпу, гэта дзіўна, я зараз суперечу сам сабе, але яна неблагая, яна сваіх грошай не каштуе, на мой погляд. Ну, як мінімум па дэмцы, тое, што я зрабіў выснову, але гэта як мінімум тая гульня, на якую вы можете паглядзець і задумацца, можа быць, вам гэта будзе цікава. Вось. Калі вы глядзіце на яе такі, блін, гэта было бы цікава патыркаць, то вось тады працягвайце. Вось. Геймплей там даволі просты. Там няма нават, ну, там незвычайная карткавая гульня, у тым сэнсе, што вы не спрабуеце нейкую калоду сабраць, альбо нейкія рашэнні вы сур'ёзныя прымаць. Не, там верагоднасці, і проста пакладзі картку на другую картку, і ведай, і табе літаральна напісана, куды гэтыя карткі класці. Геймплей даволі просты. Вось. Проста хутчэй гісторыю паглядзець. Так, блин, як жа дрэнна я выцягнуў пакой. Дзве дзвяры, два пакоя, можа? Не. Планетарый можна яшчэ. Можна 2 зоркі атрымаць у планетарыі ў канцы дня. З-за таго, што дзень па выглядзе будзе якраз такі да канца ісці, давайте планетарый выцягнем. Это хутчэй за ўсё. Это у нас зоркі, усе магчымыя. І у які дзень, пры якой колькасці зорак з'яўляецца. Добра, планетарый ёсць. Далечыя. Увечары, як не забуду, скажу магільшчыку. Так, ну, тут як, блин, ключа няма. Мне падаецца, гэта можа быць канец забега. У нас ключы скончыліся. Вось. Я, зноў жа, я, ну, спрабую патлумачыць, што калі вам, толькі калі вы бачыце такія, так, гэта для мяне. Вось, па тыпу вы ўпэўнены, што вы будзеце з задавальненнем, не гледзячы на тое, што геймплей не глыбокі, можна няблага, можа быць, пабавіць час. Ну і дарэчы, там ёсць дэмка, таму проста бярэце дэмку і правяраеце, ну, падабаецца, не падабаецца. Вось уся логіка. Так. І вы ведаеце што? Ну гэта дакладна канец. Давайте лаватары. Я вельмі рэдка гэты пакой адчыняю ўвогуле. Ён чырвоны, але чамусьці ён без эфектаў. Звычайна чырвоныя пакоі маюць эфекты. А гэты не. Можа нешта асаблівае ёсць у гэтым пакоі, чаго я не разумею? Нешта схаванае? Бо ні нататак, ні халеры, проста ванная. Падазроны пакой. Ну на гэтым усё, атрымліваецца, гэты забег мы... не, пачакайце, каб забег. Там у нас жа гадзіннік цікае. Нам патрэбна бункер адчыніць. Нельга прарываць нам дзень зараз. Так, дэмка вось, карацей, дэмка, яна там першы акт разглядае. Можа быць, гульне ёсць нешта дадатковае у поўнай версіі. І ў дэмцы спрашчоная геймплей. Але я не ведаю, куды тады далей спрашчаць яго. Ось. Блин, холера, кот, дайте-ка.
Так, я вернулся. Кот не халера, кот шастейка. Да не, яно нічого такого. Ён дрэннага не зрабіў, дайце-ка яшчэ момант. А ён, карацей, нешта ўсё супакоіцца не можа, і ўсё яму пагуляцца хочацца, а сястрачка з ім не гуляецца. І ён, карацей, яго носіць, і ён залез наверх на кухню, а там ляжаў процівень. Вось, на кухні. А ён такі лёгкі, не па тыпу такі цяжкі. Не, ён там літаральна там нават паляцеў, ён не ведаю, з чаго ён зроблены, з якога металу. Вось, і ён упаў з самай верха кухні ўніз, карацей, прызямліўся і голосна проста бахнуў. Так. Давайте пакуль яшчэ дзень ёсць, кінем манетку. А, пачакайце-ка, я ўжо сёння кідаў манетку. Добра. Я паставіў на першую, так? У прынцыпе, ў маёнтку мне рабіць няма чаго. Там патрэбны ключ, а ключа ў мяне няма. Я магу пабадзяцца па маёнтку і паспрабаваць павыцягваць ключ, але я ведаю, як я дрэнна лічу крокі і магу у выніку проста зламаць сабе, ну, не дайсці да бункера потым. Вітаю, гулец. І у выніку час ёсць яшчэ, у нас трошки больш за паўгадзіны. Давайте, может, даследуем правы бок яшчэ. А, ой, уніз давайте пойдем. Там праверым яшчэ, можа быць, што-небудзь знойдзем. Так. 2 агеньчыка мы запалілі, так? Можа быць, тут нешта, нейкая падказка. Бо я не ведаю, дзе шукаць вось гэтыя 2 іншых агеньчыка. Адзін мы знайшлі ў садзе. Зараз там падазронае месца. Ёсць адно, трэба праверыць будзе. А другое мы знайшлі ў пакоі, які якраз такі мы адчынілі. Адчынілі вось выпадковы пакой. І там у ім быў вентиль, які атрымалася пераключыць. Цікава. Мне, дарэчы, падаецца, там нешта падазронае, куды можна спусціцца. Давайте паспрабуем. Зноў жа час ёсць пакуль. Трэба дачакацца яшчэ паўгадзіны, так? Яшчэ паўгадзіны часу ёсць. Толькі 5 хвілін прайшло. Ну там трошки больш за 5 хвілін. Вось, дарэчы, можна яшчэ праверыць такую тэорыю. Мне падаецца, у садзе ёсць прадметы, якія могуць там спаўніцца, але просто нам пакуль не трапляла. Трэба пераправяраць часу. Вось тут, мне падаецца, ёсць спуск нейкі. Там здалёку бачна яго. Альбо не, альбо падаецца. Падаецца. Няма ніякага спуску. Это ўсё вымысел. Не існуе спускаў. Добра. Давайте ў сад тады. Можа ў садзе якая рыдлёвачка будзе. Ну, бульба можа, не ведаю. Карацей, што-небудзь. Бо мы ўжо нешта натупалі тут. Я тут скриншотикаў рабіў, але не ўпэўнены, што... У царкве ёсць... Ён узгадывае, у царкве я бачыў яе вітраж гэты. Давайте зробім... Давайте вось гэтую скриншот гэтага зробім. Старонкі, таму што чамусьці ён казаў пра святых і пра царкву. У нас ёсць лічба. Калі мы пабачым, ну, то бок гэта можа быць падказкай. Бачыце, у нас ёсць вітражык з ёю, і у нас ёсць лічба ў гэты дзень, так? Пытанне, куды гэту лічбу прымяніць, не гледзячы на тое, што ёсць інфармацыя, якая перасякаецца. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены, як яны звязаны могуць быць. Знізу, там, дзе агеньчыкі, налева, далей пад мост хадзіў. Давай-ка паглядзім, пра што ты маеш на ўвазе. Тут чутно пра дыскалізм, ідзе пераклад пакрыху. Ну, мы працуем рукамі зараз, таму што аўтаматычны пераклад лухта. Ну, гэта як бы нічога новага. І
Карацей, паўпраўляем. У нас для наступнай версіі ў рэдактуры зараз 6 дыялогаў. Але зноў жа, да таго, што рэдактура працэс павольны, ну, дарэчы, як вызначылася, ён даволі можа быць павольным, то там, ну, гэта нармальны такі кавалак працы яшчэ. Туды я хадзіў уніз, так, я хадзіў. Там праблема ўнізе, што там цёмна. Я так разумею, мне патрэбна яшчэ нешта наладзіць, каб там святло з'явілася і каб я мог там нешта рабіць. Таму што вось тут, вось там бачыш карцей тоннельчык, і там цёмненька, і ні халеры не бачна, просто ні халеры. Слухай, а тень ён перасоўваецца альбо не? З часам. Просто, можа быць, можна дачакацца такога моманту, ну, гэта малаверагодна, але можа тут ёсць такі момант, калі гэта тень, ну, святло гэтае пераходзіць так далёка, што мы можам пабачыць тут што-небудзь. Нават без дадатковых нейкіх штук. Бо я тут, ну, мне падаецца, тут ні халеры няма. Было бы добра гэтыя паходні запаліць, але халера яго ведае. Осторожно, двери зачиняются. Наступная станция Проща Ленина. Next station is Проща Ленина. Please mind closing door. Вітаю. Окей. Так. Новых беларускіх іерогліфаў не знайшлі? Не, там у асноўным даволі ўсё прызямлённа пакуль што. Ну, нічога незвычайнага няма. Прыводзім у парадак дыялог за дыялогам. Яны як бы ёсць, але ў той жа момант я кажу, мы як бы робім, у нас як працуе, ты чалавек нейкі робіць дыялог, пасля гэтага ён закідваецца на агляд двум іншым людзям, ну, па тыпу, любы чалавек з каманды можа паглядзець гэты дыялог і адрэдагаваць яго. Пакуль два чалавекі не пацвердзяць, што яны згодныя з гэтым дыялогам, яно не адправіцца далей. Вось, я той чалавек, які правярае пасля ўсіх, просто вычытваю і знаходжу ўжо свежым позіркам нейкія памаркі. Звычайна, ну, я пакуль не шмат знаходжу памылак, вельмі рэдка хоць штосьці знаходжу насамрэч. Вось, але у мяне атрымліваецца тады свежым позіркам прачытаць дыялог ад пачатку да канца і заўважыць нейкія такія рэчы, якія просто згубіліся, пакуль людзі клупалі. Але я думаю, нават і за мною можна потым пераправерыць і знайсці што-небудзь. Толькі ўжо я бы, ну, ведаеце, там, карацей, ужо такія мелкія памылкі, што неважна, у нас глобальна, ну, гэта можна будзе потом выправіць, калі просто гуляць у гульню і такі, ага, вось тут дрэннае супадзенне словаў, ну, такое. Не вельмі прыярытэтная, скажем так, задача. Мы да ідэала там нейкага абсалютнага даводзіць не збіраемся. Ну, як бы ў першую ітэрацыю, як мінімум. У першай ітэрацыі пазбавіцца ад праблем машыннага перакладу. Для тых, хто спампоўвае новыя версіі, глядзіце, вы можете пачатак гульні паглядзець. Гэта літаральна, як будзе выглядаць уся гульня. Мы зараз у пачатку гульні большасць дыялогаў ўжо зроблена. У самым пачатку, то бок гэта размова з люстэркам. Дарэчы, размова з люстэркам можа быць гіганцкай. То бок вы можете да не толькі ў пачатку гульні, але ў сярэдзіне гульні вяртацца. Вось. Размова з гартам. Яна, па-моему, дарэчы, ўжо павінна быць на Nexus Mods, як канкрэтна яна. О, дарэчы, адбылося. Першае ўжо. Давайте ў бункер. Вось такія моманты. Так, пачакайце-ка. Чатка ўніз пайшла. Гульня таксама на Юніці? Так, яна на Юніці. У мяне быў стрым з тлумачэннем пераклада з гэтым самым, як асеты замяняем мы. Вось. Мы напрамую ў самой гульне замяняем асеты, як яны ёсць, і тады гульня просто бярэ іх падгружае і думае, што гэта літаральна той тэкст і тыя шрыфты, якія яна заўсёды выкарыстоўвала. Адчынілася. Што ты? Гэта просто гем, але вельмі вялікі. І чаму ён чырвоная нататка? На ёй 7. Так, пачакайце-ка. Скриншот адразу. Чырвоная нататка. Чырвоная гэта дрэнна, у гэтым праблем. Калі яна надрукавана, то... не. Блин, вось мне лічыць гэта хлуснёй, альбо не лічыць мне гэта хлуснёй. Таму што ёсць правіла, калі нататка надрукаваная і яна чырвоная, то яна хлусня. Ось у гэтым праблема. Я гэта паведамленне таксама не зразумеў, але няхай. Ну, так, чалавек... Адно і тое ж даволі бессэнсоўнае паведамленне ў розных чатах. Ну, дзіўны чалавек. Так, Nine Ravens піша, Рэльф расказаў пра гульню, якая можа цябе зацікавіць. The Horror at High Rook. Nine Ravens, давай зараз яшчэ раз для цябе паўтару. Карацей,
гульня, там ёсць дэмка, і гэта карткавы хорар. Гэта гучыць дзіўна, але яна не тое, каб жудасная, але гэта лавкрафціанскі карткавы хорар з спробай зразумець, што адбылося ў маёнтку і куды знік барон, які быў у гэтым маёнтку. Вось прыкладна такая тэматыка, даволі прыгожа намаляваная, а персанажы паміж сабой размаўляюць, зроблена адным чалавекам, то бок там і можна паглядзець, яна такая нішавая, што там 90 чалавек толькі пакінула водгукі ўвогуле на ўсю гульню, а яна выйшла па тыпу 4-5 дзён назад, то бок, ну, у прынцыпе, гэта даволі мала. Я падумаў, што такая нішавая штука дзіўная цябе можа зацікавіць, пры гэтым зноў жа ты можаш зацаніць яе праз дэмку і зрабіць сваё меркаванне. Я лічу, што яна слабаватая геймплейна, ну таму што там не тое, каб шмат выбараў, што ты можаш зрабіць. Але я добра пабавіў некалькі гадзін, там 2 гадзінкі можа патыркаў яе і прайшоў дэмку. Ну добра пабавіў час, мне спадабалася, набываць яе не буду, але такое вось можа камусьці зацікавіць. Так. Хутка зможаш заснаваць перакладніцкую студыю. Ну, калі было фінансаванне на гэта, то лёгка, мне падаецца. Просто я нават будую гэта самае, прынцып падыхода пераклада да таго, каб людзі маглі ў вольны час гэта рабіць. То бок ніякага, ну, ціск як бы ёсць, што па тыпу, о, глядзі, твой дыялог можа вось-вось адправіцца ў новую версію. І нам хоць штосьці патрэбна падрыхтаваць за там пару тыдняў. Толькі вось, напрыклад, гэтая версія, не ведаю, колькі у нас тыдняў будзе рыхтавацца. Вось. Таму як ідзе, і на людзей я давіць не жадаю, на ўсіх, хто перакладае, таму што, зноў жа, людзі робяць у свой вольны час. Я бачу, што людзі робяць тады, калі могуць, і так як мага больш, калі могуць. Гэта ўсё на пажаданнях, на матывацыі людзей, бо гульня гіганцкая. Вы бачыце, гульня гіганцкая просто па памерах для перакладу. Там ёсць столькі тэкста, што калі вы пройдзеце гульню, вы у лепшым выпадку пабачыце, можа, 40%. Вось. Там столькі мелкіх варыянтаў. Ну ладно, агульна, зараз яшчэ буду шчырым яшчэ. Другая частка, ну, там 10-20-30% гульні, яны сэнс пакідаюць той же самы, толькі па-іншаму сказаныя фразы. Але для нашага выпадку рэдагаваць гэта ўсё роўна патрэбна, так быццам бы гэта ўсё новыя рэплікі, і нам усё роўна з гэтым прыходзіцца працаваць. А я пра Blueprints таксама на Unity? Так, Blueprints на Unity. Толькі перакладаць яго аўтаматычна забараняю просто. Ну, калі дыск Elysium можна перакласці на, ну, аўтаматычна, і гэта будзе хоць штосьці, то Blueprints згубіць нахрен свой сэнс. Таму што гэта пазлы. Сэнса перакладаць пазлы, і калі ты дакладна не ведаеш, як працуе кожны пазл, ну, немагчыма. Аўтаматычна гэта не робіцца. Гэта робіцца толькі ў кантэксце ўсёй гульні, зразумеўшы ўсе пазлы ў гульне. Таму што ты інакш парушаеш пазлы, і немагчыма становіцца прайсці гульню. Так, барона з'еў Ктулху, там цікавей, карацей. Ну, трошкі там гісторыя пачынаецца з таго, што, ну, у маёнтку прыбывае каманда спецыяльных па тыпу 19-20 стагоддзя ў сваім сусвеце, там па тыпу свой паралельны сусвет нейкі, са сваімі, ну, адкрыццямі тэхналагічнымі. Яны спрабуюць даведацца, куды знік барон, таму што проста ён і ўся сям'я знікла ў пэўны момант. Трэба зладзіць дэмка-гляд, даўно не было. Ну, вось можна, але дэмкі, яны такая штука, яны даволі, ну, як пашчасціць, і часу хочацца паглыбіцца ў іх. Альбо, наадварот, проста патупіць у іх, і ўсё. Я ж бачу ў цябе некрафозіс у жаданнях. Блін, у мяне шмат у чаго ў пажаданах, у мяне здаравенны спіс. Я нават не памятаю, можа быць, ёсць. Некрафозіс, давай-ка паглядзім. Некроозіс, так, ёсць. Яна мне зацікавіла візуальна, таму што гэта літаральна скорн, то бок спробу паўтарыць скорн. Але па выглядзе, што, ну, і па водгуках, хутчэй за ўсё яна больш як гульня працуе, я так разумею. То бок людзі пайшлі па кроках скорна і спрабуюць зладзіць свой скорн з выпраўленнем праблем скорна, але я не гуляў дэмку. Некрафозіс, назву давайте вам закину ў чатку. Я не гуляў дэмку. Ну, там ёсць дэмка ў яе, у некрафозіса, але я яе не гуляў. Я просто зацікавіўся, сабе адзначыў, як цікавую гульню, і пайшоў далей. Вось. Так. Гэта нас Нернурэм прымусіў?
Ні, я просто так випадково знайшов. Ну, мені у пожаданих, ну, по типу, просто рекомендація. Видала. Добренько. Я зноў жа тут шмат лістоў раблю так же сама як гэты сейф я спрабаваў ачыніць 3 стрыма нарэшце я магу іх прачытаць я бяру і як яно карацей ёсць у нас нататка я буду я чытаць па-ангельску і потым буду перакладаць асноўны сэнс самае важнае што ёсць тым больш што тут шмат просто тэкста для ўпрыгожвання не захоўваючы сэнса ніякага важнага. Dear uncle, the disappearance of my cousin Mary has long sat unfavorably with me and my father, and I will freely admit to you that the chilly airs of indifference you may have felt in my presence can be attributed entirely to the suspicions that I have harbored for these past years. Suspicions entirely aimed at yourself. And while I have never had the opportunity to prove it, I felt very strongly that you had some deeper involvement in those events 4 years ago. The circulating rumors of those months did nothing but further reinforce my convictions in this fact. Those of us that are once bitten are twice shy, and I am aware of the cost my aggressively aloof behavior has had on the social standing of our family. I do not apologize for my actions, though I am now willing to admit that the conclusions I reached may have been flawed. Дарагі дядька, ну, карацей, асноўны сэнс. Памятаеце нататкі ў архіве? Для тых, хто не ведае, знікла адна з членаў сям'і, пісьменніца, знікла пры загадкавых абставінах, і хутчэй за ўсё было гэта знікненне палітычна матываваным. І то бок ей хтосьці, яна камусьці з правячай партыі, там, з раялістаў, карацей, не спадабалася яе дзеянне, і яна знікла. І гэты ліст, які дасланы дядьку, што падазрэнне ў тым, што дядька павінны ў тым, што яна знікла. Маі кузіны, гэта якраз такі пачакай-ка, просто ёсць Марыя вось гэтая, так? Давайте я скриншот зраблю, я просто дрэва іх сямейнае. Мне падаецца, прыйдзецца маляваць дрэва сямейнае гэтай сям'і, таму што ўсё ускладняецца і ускладняецца трошкі адносіны паміж імі. Дагэтуль быў ну, 1-2 персанажы не звязаныя, а зараз яны пачынаюць перасякацца паміж сабою, ствараецца блытаніна. Вось. Я шчыра ўжо губляюся. Карацей, ён быў незадаволены і выбачаецца за тое, што, магчыма, ён не меў рацыі. Ён думаў, што ў гэтым дзядзька яго павінны, але выбачаецца за свае дзеянні. Пры гэтым ён, скажам так, падазрэнні ён усё яшчэ лічыць магчымымі, але ўжо не абгрунтаванымі. Магчыма, ён памыляўся. За тое, што ён рабіў, ён не выбачаецца, але я ўсё яшчэ, карацей, коратка, я ўсё яшчэ да цябе стаўлюся холодна, але выбач, магчыма, я памыляўся. Вось. Далей читаем. Last week I had a confidential conversation with one of our mutual acquaintances. Не выговорываю слово, дайте-ка попью водички. A conversation that has shed more light on this mystery than all of my father's countless fruitless inquiries over the years. I now have reason to believe that you were in fact responsible for smuggling my cousin under cover of night. Ён наадварот, па тыпу, ён даведаўся веды, што насамрэч ён павінны. У яго ёсць веды, якія дазваляюць яму сказаць, што ён дакладна ў гэтым павінны. I now have reason to believe that you were in fact responsible for smuggling my cousin under cover of night across the red border to the southern seafront. And I believe this may have occurred in September, a full 7 months after she was reported missing. A date that coincides not with her public disappearance in February, but instead with the notable theft of the Ruby Crown. Рубіновая... Пачакайце-ка, рубін, які я толькі што забраў, ён вельмі можа быць звязаны з крадзежам кароны. Ну, там рубіны, карацей, з кароны скралі. І гэта была падзея, звязаная якраз такі з яе знікненнем. If the Blackwater insurgents were in fact responsible for the heist, as some have claimed, I believe this scenario entirely plausible. And the fact that 2 of the Crown's 8 rubies have now surfaced has given me renewed optimism that she is still alive, safe, and finally free. Perhaps my willingness to accept such a sensational story betrays my own desperation. Desperation for answers, desperation for hope, and desperation for a narrative in which you are not the villain.
In that distant land we all dream of, the land where the strangling crimson curtains draped across our sky are pulled back, and the windows and shutters of discontent flung wide open. In that distant land, I pray one day to find our Marian safe, happy and absolved. Карацей, у яго ёсць падазрэнне, ён не ўпэўнены ўсё яшчэ ў тым, што з'яўляецца ён вінаватым, але чалавек можа быць неяк звязаны з гэтым. Да дзядзькі гэты ліст, і гэта ліст наадварот нашаму лорду, як ён? Лорду Герберту, як яны, я забыўся, сям'я, на імя сям'і. Карацей, вось мы да прадзядзькі прыехалі, так? І гэта яго маёнтак. І вось гэта прадзядзька якраз такі ёсць. О, дарэчы, не, гэты ліст вось ён з'явіўся. Так? Цікава. У нас ёсць як анлок, ён азначаецца. На парадзігму направляецца 2500. Дзякую вяліка. Ну, ён вагаецца. Ён спадзяецца, што ёсць варыяцыя падзей, у яго ёсць проста пацверджанне, але ён не да канца ўпэўнены. Што у нас, дарэчы, па радыяцыі ў маёнтку? Узровень радыяцыі нізкі, добра. Але ліст чырвоны. Так, і гэта мяне збівае больш за ўсё. У нас, дарэчы, можна пачынаць новы забег, бо літаральна мы ўжо заблакавалі ўвесь маёнтак. Што цікава, не ліст чырвоны, а гэты самы. Як ён? Маунт Холлі, Ред Вілла. У мяне ёсць па тыпу 6 чырвоных пакояў. Гэта што ўвогуле значыць? Я зрабіў сабе, бачыце, яна такая чырвоненькая, так? І з-за таго, што я чыніў 6 чырвоных пакояў. Гэты забег адзначыўся як чырвоная вілла. Там, карацей, ну, не тэчка, а як ён, канверт, карацей. Вось ён чырвоненькі. І гэта як бы, я не ведаю, гэта ўсярэдзіне. Яна не чырвоная нататка, як бы. Чыста тэхнічна. Альбо гэта можа быць хлуснёю, можа быць гэта сапраўды яно таму ў чырвоным канверце і знаходзіцца. Дарэчы, што мяне больш яшчэ цікавіць, чаму там лічба 7 была на канверце гэтым. Канверт застаўся, то бок ён ёсць у мяне, вось он. Я не ведаю, чаму ён тут адзначаны. Вось, але ў мяне як новы анлок ёсць. Добра, што мы можам яшчэ зрабіць, так? У нас сейф, загадка сейфа вырашана. Так. Мы ведаем дату, мы можам заўсёды... Правільная дата, гэта калі мы забіраем кнігу у бібліятэцы, і атрымліваецца 11 дзень, гэта 17 лістапада. Я зараз сабе адзначу, ось, усё. 11 дзень быў 17 лістапада, і гэта правільны варыянт. Мы дату ведаем, гэта ўжо добра. Што цікава, дарэчы, падавалася бы, галоўны герой, па ідэі, павінен ведаць, які сёння дзень. А2 знізу справа, гэта што? У сваёй гульні не памятаю такога. А2, гэта колькасць грошыкаў, якія буду атрымліваць у пачатку кожнага дня. Бачыш, я зайшоў, узяў тут канверт, і ў канверце адразу было 2 грошыка. Можна рабіць сабе, як бы, для пачатку забега, карацей, ёсць спосабы, як замацаваць некаторыя поспехі, і некаторыя ты можаш павялічыць сабе колькасць грошыкаў у самым пачатку. Вось, каб ты не з нуля пачынаў. Можа быць, яшчэ што-небудзь можна зрабіць, але гэта пакуль адзінае, што я даведаўся. Так, пакуль адчыняем гэты, бяром сабе гем гэты. Дарэчы, можа быць, варта было адразу сабе выцягнуць... О, адчынена. Можа, варта было сабе адразу адчыніць знешні пакой. Давайте знешні пакой адчынім. Я адразу одну монетку кінуў у фонтан. Бо мне падаецца, гэта ідэальны спосаб захаваць сабе. Ну, я не ведаю. Калі па адной манетцы складваць у фонтан, то мы невядома калі толькі набяром 30 сабе монет. Таму што за 30 монет можна набыць сабе у вельмі рэдкім пакоі, можна набыць сабе вельмі карысныя рэчы. Так. Трейдинг пост. Я, дарэчы, не па... О, Schoolhouse, патлікайце-ка. Дадае 8 classrooms. Што такое classrooms? Ну, па тыпу... Не, ну, я разумею, што гэта па тыпу клас. Школьны клас. 8 штук. У нас ніколі не было такіх увогуле.
Тут можна розкопати ще, до речі. Рыдлёвку было бы неблаго. Херби. Не ведаю, это важно, не важно, давайте скриншот зробім. А, гэта Герберт, до речі. О, і тут можна прогарнуть. Няўжо яшчэ один будзе? Ёсть, у нас ёсць 3 агенчика з 4. На Alien Isolation правяецца 1000. Дзякую вялікі. Я думаю, гэта з-за таго, што там пакоі могуць быць проста зачыненыя нахрен, то я магу сабе запароць праходжанне гэтым. Але гэта новае нешта. Ну, новыя пакоі, новая інфармацыя, можа быць. Самае важнае, што вось гэтую штуку разгарнуў. Гэта насамрэч самае карыснае зараз. Рыдлёўку бы знайсці. Рыдлёўкі няма. Гондра запаліў агні. Там застаўся апошні агенчык, і мы не ведаю, што мы атрымаем. Просто 3 агенчыка з 4 ёсць. Так. Ну. Давайте проверять. Библиотека. Давайте, может быть. Ну, библиотеку так. Давайте библиотеку возьмем. Нехай буде. Ключик у библиотецы. И можно заказать новую книгу. Так. Гайд до Реддингтона. Давайте вот это прочитаем. Заказали. Секретны 8 пакой. Пакой люстэркаў. Давайте вось яго. Мы яшчэ тыя пазнаходзім сёння. Але пакой люстэркаў гэта цікава. Ага. Пакой люстэркаў. Там з іншага боку можна прайсці з адваротнага, а гэта ў мяне атрымліваецца там ёсць яшчэ дзе праходзіць. Толькі я просто так выйсці не магу, так? Ну, добра, паспрабуем нешта зрабіць з гэтым потым. Але мне патрэбна абысці поўнасцю і з-за адваротнага боку зайсці, у ідэале. Гэта не падыдзе, давайте... Пакой. Калі вы выцягваеце у гэтай самай у школьным класе, у класе, вось клас. Калі вы ў класе выцягваеце пакоі, вы можете намаляваць новыя планы один раз за кожны пакой у вашым доме. Ага. Цікава. Першы клас. Колеры Бенні. Blue, green, yellow, orange, red, purple. Each color is only used twice. Гэта неправда, жоўты выкарыстаны. 10 з 12. Кожны колеры выкарыстаны толькі 2 разы. То бок чалавек павінен быў выкарыстаць колеры 2 разы, і ён неправільна зрабіў, таму што ў яго ёсць 3 блакітных. Мой улюбёны колер гэта чырвоны. І ён чырвоны 2 разы скарыстаў. Давайте зробім. Давайте захаваем. Это вельмі дзіўная халера. Колеры. Давайте гэта. Я не ведаю, я раблю сабе скриншотики таго, што просто выглядае дзіўна ўжо. Потому что я не упомню, что из этого может быть важным. Колеры докладно важны ў гульне, я не разумею як. І вось гэта чыстая, незапоўненая яна. Што яшчэ зрабіў па-іншаму? Калеб. Калебу вельмі падабаюцца чырвоны. Ім усім вельмі падабаюцца чырвоны. Яблык... я яблык не заўважыў. Дзякую вялікі. Яшчэ ёсць. Што вы такое? Ардж. 10 з 12. Мой любёны колер чырвоны. Але ён зрабіў усё правільна. Чаму яму B+ толькі? 10 з 12. Што ён зрабіў не так?
9 з 12. Тут я бачу жоўты. Можа быць, адпаведныя прадметы павінны быць яшчэ. Так, пазл пакоя. Ці можете вы знайсці адрозненне? Ды вядома, блин, бачна адрозненне. У чым праблема гэтых малюнкаў? Яны яшчэ і змяняцца будуць кожны раз. Блин. 3, 4, 5, 6, 7, 8 чамусьці на баку. Это таксама дзіўна. Я просто раблю скриншоты дзіўнасці. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Гэта правильно ўсё. Ніякага парушэння няма. Добра, ідзём у наступны пакой. А, у нас пакоі скончваюцца... Вельмі дрэнна скончваюцца яшчэ. Халера, вельмі хутка у нас забег будзе скончыцца. Скриншот усёй гульні. Так, гэта называецца стрым. Калі ласка, паварот улева. Ёсць. Добра. Мы зараз маглі зачыніць, на жаль, ось, калі глядзець. Мы амаль зачынілі сабе поўнасцю ўсе праходы, і гэта можа быць вельмі кароткі забег. Ключы. Ніколі не заўжаў тут ключы. Добра. Трэба больш увагі, ну, рэальна трэба лепей глядзець навокал. The procession to Calvary. 2500. Дзякуй вялікі. Гемы знаходзяцца ў скрыні з надпісам. Тут нічога не напісана. Яна не можа ні хлусіць, ні гаварыць праўду. То бок яна нейтральная. І гемы у чорнай скрыні. Дык гэта 50 на 50 тут атрымліваецца. Гэта як пашчасціць тут. Яны супярэчаць адзін аднаму. Але адзін з іх хлусіць, другі кажа праўду. Давайте гэта. Не ведаю, мне пашчасціла. Зноў класны пакой, але ён нам не падыдзе. Калідор давайте. Проход наперад. Царква Парлор. Ось давайте сюды. Может, не, давайте царкву. Ось так. Гледзячы на тое, што ён забірае грошыкі, ну, гэта вельмі дрэннае месца. Так. Лічбачкі. Не, лічбачкі захаваліся. І вось глядзіце, у яе лічбачка 1. Так? Я зараз яшчэ раз перагляджу. Лічбы захаваліся? Так, лічбы захаваліся, яны тыя ж самыя. Яе выгляд вось такі і 1. А што такое 1 тады значыць у гэтым выпадку? Ну ладно. Вось, ідзем далей. Там усё астатняе закрые праход далей увогуле. Я жадаю у пакоі з люстэркамі разабрацца. Так, яшчэ адзін калідор робім. І тут, калі ласка, налево. Калі ласка, налево паварот. Вось гэты корт-ярд. Ідэальны варыянт увогуле. У мяне і гемы на яго ёсць. І яшчэ зараблю гемаў у плюс. І ў мяне ёсць малаток. Ачмурэнна. Я зараз скрынкі пачыняю, там дзесьці пазаставаліся. Яшчэ брыдлёўку і ўвогуле шчасце было бы. Это ўсе адчыняе, так? Не, пачакайце-ка. Што? Што? Так. Гэты пакой мне зараз мозг зламаў. Я ні халеры не разумею. Это не тое, чаго я чакаў. Яно опускаецца ўніз. Вось оно зверху. І гэта не халеры, тут няма ніводнага люстэрка. Это ўсё тут ёсць.
Але як мне тады? Калі я трапляю ў цэнтр, я магу падняцца ўверх, так? Калі націсну гэта, што адбудзецца? Адчыняюцца бакавыя. Але яны тады заблакуюць праход зверху. Опа, тут ключик. Тут. Тут. І мне для таго, каб поўнасцю адчыніць гэты пакой, мне патрэбна... Яшчэ ключик. Каб поўнасцю гэты пакой адчыніць, мне патрэбна имець доступ яшчэ вось з гэтага падыходу і вось з таго падыходу. І тады я магу агледзець больш. Ну, кнопку я не націснуў, я просто жадаў у цэнтр. Я думаю, увесь сэнс... Ну, я калі зайшоў, я падумаў, што пазл у тым, што я зайшоў з таго боку, націснуў на кнопку і адчынілася вось гэтая, так? І я падумаў, што калі націснуў гэту, то я атрымаю шкло, ну, просто шкло адчыніцца вось гэтае перада мною. Але адчынілася не яно, а бакавыя. І яны ўязджаюць уверх. І ўверсе тады у нас будзе шмат заблакаваных праходаў наадварот. Толькі вось у версе няма чаго рабіць. Таму што тут ні халеры няма. Колькі паверхаў у маёнтку? 1. Ну, па ідэі 1. Я думаю, калі б тут было 2 паверхі яшчэ, гэта вельмі ускладніла бы ўвесь маёнтак і разуменне яго. Так, патио, коридор. Не, давайте не коридор, а вось гэта возьмем. І тут на усход зноў. Это літаральна просто, каб больш атрымаць усяго. У нас ёсць даволі шмат ключэй, у нас ёсць даволі шмат золата і гемаў. Крокаў таксама дастаткова. Давайте пакуль абсерваторыю возьмем. У нас, дарэчы, толькі 2 калідора далей прахода ёсць, і гэта ёсць верагоднасць, што мы ўсё ж такі запорым гэтае праходжанне. І у нас што? Плюс 5 гемаў. Це вельмі моцна. Так, і я адчыніў праход сюды. Давайте паспрабуем яшчэ тут. Ага, толькі той падымаецца. І гэта не шмат, дарэчы. Гэта насамрэч не шмат. Яшчэ ключик. І ты падымаешься ўверх. І я зараз магу абыходзіць большую частку ўсяго гэтага, акрамя вось туды мне трапіць патрэбна яшчэ засталося. Давайте абыдзем і я праверу. Мне цікава. Я жадаю гэты шкляны пакой полностью разабраць. Не шкляны, выбачаюся, люстэркавы. Адзінае, чаго ў мяне не будзе, гэта грошыкаў, мне падаецца, пасля гэтага забегу. Так, полностью обыходим вельмі далёка. І у нас есть молот, мы можем спокойно отчинять скрыночки. Срэбраны ключ, гэта добра. Срэбраны ключ дае... Так, адчыніць дзверы срэбраным ключом, пусціць нас у пакой з вялікай колькасцю дзвярэй. То бок, калі нам патрэбна адчыніць шмат, ну, па тэрыторыю вялікую. Вось, калі у нас опцыі будуць скончвацца, будзем гэтым карыстацца. Так, вось оно ёсць тут. Я магу націснуць так. І у выніку ўсё. Гэты пакой зараз з люстэркам дазваляе мне хадзіць, куды я пажадаю амаль. Усё. Я атрымаў сабе доступ літаральна паўсюль. Я магу спакойна карыстацца гэта як проста прахадным пакоем. Гэта цікавы пакой, але яго патрэбна з розных бакоў адчыніць. Ён дае неблагую ўзнагароду па колькасці ключэй. Мне падабаецца, гэта цікавы пакой. Так, далей. Што можам яшчэ? Вось сюды і налево. Рокі толькі шмат мы выкарысталі дзеля таго, каб усё пачыняць у ім. Гараж, гэта тупік будзе. Гэта бібліятэку можна яшчэ адну прызваць, так? Будзе. Толькі ключик бачу. Блин, ключы да халеры. Ух. Так, зачыненая дверь. Давайте звычайным ключом адчынім. Коридор. Блин. Ну, такое себе. Неудалое пакоя.
Добра, дайсікі яшчэ грошы. Это добра. Можна дайсікамі можна рероліць пакоі. Калі нам не падабаецца. Парлор. Давайте школьны пакой. Гэта класны пакой. Другі пакой. Клас нумар 2. Што яны у іх новае? Блін. Я толькі зараз зразумеў, што гэта значыць. Женевье. Матэматыка. 2, 5 равно 7. То бок блакітнае гэта складваць. 4, 9 блакітнае складваць. 7 гэта падказка для гэтага самага. Для пазла ў більярднай. Падаецца, я разумею зараз, што яно робіць. Класны пакой гэта спосаб, каб вырашаць вам пазлы. Это вельмі падрабязнае тлумачэнне пазла. Это вельмі падрабязнае, каб запомніць гэтае самае, што дзе робіцца на вялікай колькасці прыкладаў. То бок, калі бы мы ў більярднай не здагадаліся рашэння, гэта, карацей, наша проста падказка на ўсё. Няма неабходнасці рабіць скриншот гэтага. Усяго. Яшчэ адзін яблык. Вось яна пустая. Я ж не магу тут запаўняць самастойна, не? Не магу. А колеры які пазл тлумачыць? Мне падаецца, з таго, што я бачыў, гэта будзе... Ну, я не бачыў той пазл. Адно з двух, карацей. Гэта альбо пазл з... Як ён? Фьюзбокс, я забыў. Карацей, у пакоі з пераключальнікамі, так? А у тым пакоі ёсць цікавая штука, але мне ён не выпадае. Гэты пакой мне заўсёды, калі трапляе, вельмі неўдала ён мне, ну, замыкае мяне. Я яго не бяру. Але я вельмі жадаю яго паглядзець, таму што мне падаецца, там ёсць, калі правільна праціскаць гэтыя самыя кнопачкі, можна атрымаць розныя колеры і патрэбна сабраць пазл з розных два колеры, ну, па тыпу колеры. Зараз у мяне ёсць адказ на гэта ўвогуле. Што мне патрэбна сабраць усе колеры, пры гэтым выкарыстаць іх не больш за 2 разы. Яшчэ паглядзім, карацей. Я выкарыстаю спецыяльны ключ зараз. Рэбраны. І давайте яшчэ адзін калідор тады. Астатнія не вельмі мне патрэбны. Опа, зялёны ключ. Ключ у сакрэтны гэты самы сад. Добра. Металодэтэктар можна паспрабаваць забраць. Гэта, дарэчы, не такая благая ідэя. Але я пакіну на потым. Не, давайте перавыцягнем планы. Мне падаецца, я магу лепей. Парлара, не, давайте яшчэ раз. Шафа, кухня. Давайте кухню. Няхай будзе кухня. На кухні можна ўзяць сабе, набыць ежу і такім чынам вярнуць сабе крокі. Крокі ў нам патрэбны будуць зараз. Зноў жа, гэтыя малюнкі паўсюль, гэта проста жэсць нейкая. Яны і дакладна павінны мець нейкі сэнс, я просто не магу зразумець, які. Банан, сэндвіч, які каштуе занадта. Усё дорага, акрамя банана, і банан толькі 3 крокі дае. Давайте не. Пачакайце, колькі ён каштуе? 2? Не, давайте возьмем банан. Добра, дамовіліся. Я магу? Чакайце-ка. Калі я тут адчыню сад, давайте ж сад сакрэт. У сад пойдзем. Ён не падыходзіць. Ён павінен быць на ўскрайку. Вось чаму сад не падыходзіць. Ён павінен быць у гэтым самым, на баку маёнтка. Давайте сюды выход. Там, дзе вак пераключаецца? Так, я думаю, што гэта вак. Это ён самы. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены, што за ён, ну, што за вак. Але там у нас ужо дастаткова падказак, у нас быў цэлы набор падказак з ім, але я жадаю натыркаць яго. На жаль, скриншоты я прадзяўбаў таго тых падказак, таму іх прыйдзецца збіраць па новай, але я жадаю як мінімум з ім паэксперыментаваць.
Два з гэтых гэтых самых фразаў правільныя. Гэта можа быць праўдай, можа быць не. Фраза на блюбоксе правільная. Гэта тады, калі гэта праўда, то гэта два праўдзівых, але тады мы не ведаем, дзе сапраўдныя. Гемы на боксе з правільнай фразай. Гэта вось тут. Тут. Я неправільна зразумеў. Не, пачакайце-ка, яны нейкая лухта атрымліваецца ў гэтым пазле. Таму што яны замыкаюць быццам бы сябе. Гэта складана нешта. Вак я разгадаў, знайшоў інструкцыю ў нейкім пакоі. Ага, добра. Вітаю, Патэта. Так, у нас гэта праход далей. Так. Добра, калі вак нават там з колерамі не звязаны, то пытанне яшчэ для чаго тады колеры? Але тады пазл у нас няма на гэта. То бок у нас ёсць адказ на пазл, якога у нас няма. Вось такая цікавая сітуацыя. Трэці клас. Яны ўсе парна сядзелі і... А гэта для лабараторыі. У лабараторыі былі элементы чамусьці. Табліца. І... Так, кіравань, напрамкі, ну па тыпу правілы. Выкарыстаць элементы ўнізе, каб сфармуляваць адказы на кожнае з наступных пытанняў. H2O у жидкім вадкім стане называецца, і патрэбна ўзяць два элементы, каб V at water. Один з трох у яго правільны, астатні неправільна. Tear, drop, ён неправільна напісаў слова. Ice правільна. Атрымліваецца вода, можна сабраць слово вода. V, A, T і R, water. Так, H2O у цвёрдым стане гэта лёд, ice. Можна сабраць словы. Fun. Флурин, уран, найтроджен. Можна складваць вось дзеля чаго яно, з элементаў сабраць словы. Але навошта? Дзесьці павінен быць яшчэ ключ для гэтага пазла. Это самае. H2O ў газавым стане называецца місіс Петерсон. З непавагай, пабачымся пасля школы. Так. Але не напісана правільна ці неправільна. Але, ну, па выглядзе павінна быць два з трох. Я правильно ўсё зразумеў? Два з трох. А чаму неправільна? Вода, вот, R, ICE. Толькі у гэтым самым, яно не проста газ, газавы стан, яно не газ, яно як яно... Блін. Ну, пара по типу, тільки я не пам'ятаю, як вона... Steam, ось. S-T-A-M, Steam. Можна зробити пару. Некое почуття гумору. Ну, а було доволі смішно, я не ведаю. Мені сподобалося. Это третій клас. Ну, слухайте, ось тут ми пазл... Ми не ведаємо докладно, де пазл, але як мінімум ми в лабораторії бачили подказки. Так? Там уже были элементы, я не ведаю навошта. Там можна было бы, можа, покрутіць нейк і прыдумаць, але, ну, вось мы не дабраліся. Так, яшчэ одна абсерваторыя. Драксус. Тупікі з большай верагоднасці сёння з'яўляюцца. Калі такая справа, то я спадзяюся на шафу, ну, гэтую тэхнічную. Сад. Мы адчынім зараз сад сакрэтны. А што ты робіш? Сакрэтны сад.
Мне падаецца, я прамахнуўся, сакрэтны сад патрэбна... Можа, сакрэтны сад патрэбна ў пэўным месцы спецыяльна адчыняць? Это можа даць яшчэ нейкі дадатковы эфект. Але перад тым, як мы гэта зробім, я жадаю знайсці, дзе ў мяне нататка была. Вось она. Нататка мы на 4-м па гэтым самым па парадку, не? Мы на 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Гэта звычайная зямля, ні добрая, ні дрэнная. Опа. А что тут такое? Так. Некий месяц. И можно крутить. Але я не упэўнены, што я нахрен кручу тут. Сакрэтны сад. Давай працягнем. Поўнач. Але поўнач не ў тым баку. Поўнач у адваротным баку. У чым прыкалдэс? Гэта хлусня? Ну, поўнач... Поўнач знаходзіцца там, і мы ведаем, што... Таму што гэта правіла маёнтка. Нататка і на мамка. О, пайшлі... Вось залаты гумар пайшоў, а? Вось ён. Так, што за халера? Я не разумею гэтага пазла, і у мяне, хутчэй за ўсё, няма падказкі яшчэ на гэта. Атик. Альбо 3 гема, альбо прасраць амаль усе гема, але атрымаць 8 прадметаў. Давайце атика. У нас ніколі гэтага яго не адчынялся. Так у яго ўсё ж такі можна падняцца тут наверх. Цудоўна. Компас. З большай верагоднасцю выцягваем планы, якія будуць ісці на поўнач. Гэта крутая штука. Ключ, абсолютно звычайны. Дорогая миссис Мэригольд, якая якраз таки зніклая наша ёй. Так, дзякую вялікі, што... Так, давайте прачытаю лепей. Thank you so much for giving our editors the opportunity to consider your illustrated children's book, The Red Prince. Unfortunately, I regret that we have come to the conclusion that although the illustrations are wonderful, we do not think the material is a good fit with Ruffington's current catalog, and therefore will not be pursuing a partnership at this time. If you provided us with a returned envelope, your manuscript will be returned to you. Otherwise, it has been recycled. Thank you again for thinking of us here at Ruffington, and do not be discouraged to submit any work you complete in the future. We wish you every success in finding a home for your book. Thomas Yanders, editor, Ruffington Red Publishing, Children's Book Department. Змяніць канцоўку, занадта палітычная. Яна напісала кнігу «Чырвоны прынц», якая быццам бы для дзіця, але насамрэч гэта як і палітычнае выказванне, за якога яна знікла. Яно ўсё ж такі палітычнае выказванне было. Яе кнігу не прынялі, ёй прыйшлося змяніць канцоўку. Гемаў? Да, халер, ладно. Не настолькі дрэнна ў мяне па гемах будзе зараз. Я думал, все, я продзяўбу усе гемы і там застануся без іх просто штосьці. Опа! Мапа. Скажи-ка мне, мапа. Ага. Добра. Злева зверху ёсць нейкая хованка. Я спадзяюся, я ўсё сабраў тут, бо я не бачу больш нічога. А тое месца, пра якое яно кажа, яно далёка, і хутчэй за ўсё я ўвогуле не прайду. Давайте паспрабуем. Опа. Апельсинчик. 5 крокаў дае. Іх раскідала па маёнтку, дарэчы, апельсинчик. Ну, гэтыя розныя фрукты. Эту садавіну.
Бо я адчыніў вось гэты сакрэтны сад. І сакрэтны садочак раскідаў прадметы. Зараз патрэбна пераглядаць усё. Дадатковыя крокі, гэта добра. Ну, калі ласка, толькі не закрыйся. Там. Сакрэтны праход. Пошта. Блин, сакрэтны праход. Адзінае, што вядзе нас далей. Давайте раз'яву. На Нир Automata отправляется D500. Дякую велике. Чтобы... Давайте коридоры. Возьмем коридоры. Сакрэтны праход с коридорами. Нічого не валяецца, не? І у ідэале... Вось, вялікая заля. У мяне шмат ключэй. О, вось гэтае. Фае. У нас ніколі фае не было. Я ожидаў яго ўсё атрымаць. Лорд Вильям Эпсон. Барон Томас Синклер. Мэр Николас Кей IV. Е. Ариенна. Барон Эдвин Синклер. Гэты... Каунт. Забыўся, як он перакладаецца. Айзек Гейтс. Мне бы ў ідэале, каб разгалініванне зараз было ўлева і ўправа. Во, улева ёсць праход. Цудоўна. Далей мы не пройдзем, там... Гэты эфект захоўваецца на потым. Памятаеце, мы ваду выцягнулі з гэтага самага, з басейна. Басейн зараз без вады. То бок, нягледзячы на тое, што гэта адбылося некалькі дзён назад, мы ўсё роўна гэты эфект захоўваецца, то бок мы можам працягваць гэта рабіць. Мы можам зрабіць пустымі канкрэтна тыя, ну, тыя пакоі, якія нам карысны. Так, тут адчыніць. І давайте знову клас пойдем. By the way, do you have atomic masses for elements in that classroom? What if the sum them for water, steam and ice? Я думаю, што гэта падказка проста. Давайте будем разбирацца зараз. Геаграфія раптоўна у нас будзе. Не ведаю, куды яна пойдзе, але гэта чамусьці апынулася так, што ну, мы вызначылі, што атрымліваецца геаграфія будзе важна ў гульне. А гэта яшчэ і нагадваю, гэта па тыпу свой сусвет, гэта не наш. Наконт элементаў была лабараторыя, у яе былі элементы. Элементы можна, канешне, ўзяць, але мне падаецца, пазл трошкі не ў гэтым. Пакуль гульня не патрабавала ад мяне ведаў ніякіх па-за межамі гульні. Ні разу. Глобусаў тут шмат у пакоях. Так, іх можна круціць. Вера, Мораджай, Муравен, Кораріка. Я амаль гэтых ведаў... Ну, гэта амаль ніколі не трапляла. Орсфера. Трэцяя эра. Глядзіце. А чаму так? Памятаеце, мы бачылі у гэтай самай... У баранессы, карацей, у ледзі, гаспадыні гэтага маёнтка, у яе ў пакоях была спіраль. А тут на гэтай спіралі, на дзіўнай, такой вельмі раздзяўбанай, чамусьці намаляваныя планеты. І яны быццам бы ўсе ідуць унутр сонейка. Гэта што за жэсць? Скриншот забіраем. Унізе дзіўныя людзі, як культысты нейкія, не ведаю. Пятый круг. Мне падаецца, мне тут патрэбна павялічваючае шкло. Тут вельмі шмат мелкіх элементаў на мапе. Глядзіце, там зверху, злева, справа. Это ўсё можа быць важным. Мапа. І... Ага, я магу выкапаць тут нешта. Ачмурэнна, блин. Так, зараз разбярэмся гэта ўсё. Мне бы знайсці гэты рыдлёўку. Я бы мог выкапаць тут нешта. Тут можна скарб выкапаць у гэтым пакоі. Зноў, бачыце, злева зверху розныя кшталты, якія складваюцца ў малюнак. Аринда Ариес, Нюанс, Эрая, Арк Ариес. Мы жывем на тэрыторыі, па-мойму, дарэчы, вось гэтай Арк Ариес. Эрая, Isle Oversea.
І зноў жа... Блин, мне патрэбна павелічальнае шкло. Мне падаецца, там нейкіх мелкіх штук можна пазнаходзіць. Розныя планеты. Мора, Мамора, Дауя, Вэя, Фенмора. Это вельмі дзіўны сусвет свой нейкі. Так, да, давайте, што тут падпісана. Яны чамусьці кшталты адзначалі пад гэты самы. Пад кантыненты. То бок кшталт раўно кантынент. Я пакуль не ўпэўнены, куды мне гэтыя веды перакладаць, таму я давайте просто скриншотаў панараблю. Абсолютно не уяўляю, дзе гэта ў гульне можа быць, але пакуль кшталты не супадалі, я просто скриншотікі нараблю, каб разабрацца потым, калі я пабачыў гэтыя сімвалы. Цікавая штука. Я спадзяюся, што гэта не палітычнае выказванне. Вось вельмі цікава. Тут раптоўна... Я нават не бачу, чым яно можа быць. Геаграфія. Пен, Аркаріс, Royal Museum, Morning Bay, Редінгтон. Редінгтон важнае месца чамусьці. Таму што яно было ў нататках. Чаму Редінгтон так важны? Там гара намалявана. Маунт-Холі. Маунт-Холі каля Редінгтона. Зразумеў, я зараз зразумеў, дзе мы знаходзімся. Мы знаходзімся каля гары Холлі. Там яна такая вельмі дзіўнага кшталту. Мы каля яе. Паблізу ёсць горад Редінгтон. І ў яго чамусь ён адзначаны гарою таксама. Добра. Замарожвае ваши аккаунты. Усе грошы і гемы захоўваюцца на наступны дзень. Я бы гэта зрабіў. Няхай захоўваецца на наступны дзень. У ім мінус 16. Цікава, новы гэты. Не для карыстання. Усё, яно замарозілася. А я могу разморозить? Ну, по типу, пакуль пакарыстацца, пазбіраць яшчэ што-небудзь. Мне падаецца, я залочыў сябе, так? Ну, не толькі б я думаў, што я нешта зраблю тут. Ну, добра, я замарозіў усе свае рэчы. Наступны дзень. Усё? Ну, гэта канец. Мы можам толькі, можа, ў абсерваторыю схадзіць, не? Не абсерваторыю гэтую. Планетарыум, якога я не бачу, дарэчы. Нівонага планетарыума не бачу. Рыдлёўкі я не бачу за ўвесь час. Набыць яе няма дзе, так што скарб мы не выкапаем. Но зато мы ведаем, што скарб патрэбна выкопваць. І ён толькі ў гэты дзень не працуе. Пачынаем наступны дзень. Мы пачнем наступны дзень адразу з гемам і 11 залатымі манетамі. Вялікі кампус. Ну, такі кампус значных памераў. Вось такі мы дом атрымалі. Гэта з-за таго, што мы зрабілі 4 школьных пакоі і бібліятэку. Поехали. 14 дзень. Так, адразу ідзем на вуліцу, закидываем одну монетку у фонтан і ідзем, глядзім, што яшчэ мы можам ачыніць. У нас зараз даволі... Блін, я одну прадзяўбаў, трэба было монетак забраць на ўваходзе. Я магу тэарэтычна узяць гэтую святыню, калі яна мне выпадзе у бакавым пакоі, такім чынам атрымаць сабе баф на доўгі час. Які гэта забег? Гэта вось 14 дзень, гэта 14 забег. Кожны дзень гэта свой забег. То бок я ўсяго 14 разоў па тыпу забегаў. Але я вельмі падрабязна даследую маёнтак. Кожны забег я спрабую выцягнуць максімальна новы пакой.
Кожны раз, калі вы выцягваеце тупік у вашым доме, вы атрымаеце 5 залатых у гэтым склепе. Давайце яго. У нас ніколі гэтага пакоя не было. Вось, я вельмі падрабязна просто праходжу. І спрабую як мага больш даведацца на кожным забеге, і гэта займае... Яны займаюць час. Я вельмі павольненькі, скажем так. Чаму святыя? Вось якраз такі святыя тут у нас. Іх можна кранаць. Так, давайте я пакуль не буду кранаць святых. Это до добра не давядзе. Так. І тут шмат кветак. Адчыніць толькі ў выпадку маёй смерці. Саймон, тут усё і скончваецца. Як мінімум для мяне. Походу нельга ўзяць? Не, нельга. And of all the picturesque places of this grand estate, I call this dreary dank dungeon to be laid to rest. And that same dim somber fate fell upon my father and his father before him, who loved the outdoors even more than myself. They say there is no stronger bond of servitude than tradition, and family tradition thrice as strong. These are chains that seldom bend and never break. And I do wonder what plans and prospects of yours will be sacrificed upon the family font of convention. What biography of your own will you forsake to add another page to your father's memories, or your mother's, or mine? Гэта ад жонкі, хутчэй за ўсё, так? Ад леді. Так. As is tradition. Не, пачакай-ка. Гэта Герберт Сінклер. Саймон, забываюся, што Саймон гэта мы. Саймон гэта да нас, і гэта... Трэба іншы кантэкст чытаць. Гэта ліст нам, але нешта ён нічога інфармацыі не дае. У іх таксама нешта ў руках, як на тых статуях у капліцы. Мы павінны праверыць гэта, я згодны, мега па-зерскі. Я проста адклаў пакуль і жадаю агледзець поўнасцю, пабачыць гэта як пазл, і потым вырашыць, як гэта можа быць звязана. Я пакуль іх баюся дакранаць, бо я зламаю што-небудзь. Можа важна, гэта можа быць важна. In our youth, we are gifted with dreams and ambitions. At our death, we are left with realities and regrets. I think there is no greater sin than to perpetuate tradition that stagnates growth, that strangles purpose, that suffocates dreams. What point is there to live another's life at the sake of our own? Oh, how I wish to have been buried underneath a great oak, overlooking the plains, the wondrous woods, and the worldly mountains, and the wild holly that surrounds that trunk, a perpetual token of sympathy laid across my grave. What dreadful tradition is it that dumped me in this sunless hollow? Зноў жа, гэта вельмі проста упрыгожаны тэкст, але сэнс, ён проста шкадуе, што ён не пахаваны дзесьці яшчэ, калі коротка. And if my morbid example, this dark crypt, makes any impression whatsoever on you, if reading this letter within these damp halls plants in you a seed of hope, if these words might grant you strength to bend if not break these chains, then would I cherish this tomb more than oak, and sycamore, and spruce. More than the wondrous woods and worldly mountains, this cold stone room would become the most cherished place in all our domain. I would have you raise a shrine upon the spot to commemorate the moment of your liberty, to treat this sepulchre as hallowed ground, to realize that grand gestures can be as effective as they are theatric. And to, in turn, as a recompense for the freedom this granted to you, commit yourself to be buried here within this mausoleum of dreams, and when the day comes to write your own letter to inspire the next generation that follows in our footsteps. Карацей, гэта, скажем так, проста развітванне апошняе з Саймонам. Ён кажа, калі коротка, то ён быў бы шчаслівым. Я вельмі зараз коротка, гэта шмат словаў, але коротка сэнсу два сказы. Ён жадаў бы, каб Саймон заўсёды захоўваў у сябе надзею
зацікаўленасць і марыў аб большым, скажем так, і каб дапамагаў іншым. Вось літаральна такая штука. Усё. Гэта шмат тэксту, сэнс глобальна для нас не вельмі важны. Можа быць яшчэ штосьці тут важна. Ёсць. Нічога? Я не бачу нічога. Аглядаем далей гэтае месца, просто я па краю тут, яно як лабірынт амаль. Тут месца просто кабзда. Я не здзіўлюся, калі тут мега-пазл просто зроблены. Так, я пакуль просто аглядаю пакой, потым буду пробовать нешта тыркаць. Яшчэ одна труна. Яшчэ одна святая. Ліст. Кожны нашых падарожжаў прыходзіць да сканчэння тут у гэтым, ну, гэтых самых, на могілках, карацей. Гэты план дакладна dead end. Чаму ён тут падкрэслена чырвонае, ну, тупік. Ладно, зрабіў скриншотик і іду далей. А яшчэ станцыі былі чамусьці ў пераблытаным парадку, не па коле. Станцыі? Якія? У сэнсе тыя вітражы, так? Ты пра іх? Яны, ну так, яны былі ў розным... Альбо ты нешта іншае. Калі пра вітражы, так, яны былі пераблытаны, і гэта важна, хутчэй за ўсё. Я запомніў парадак, я зрабіў скриншоты ў парадку злева направа, пачынаючы ад увахода. І яны павінны ў мяне захавацца, просто тут яны раскіданы абы-як увогуле. Што калі мы абярэм святую, якая больш за ўсё нагадвае якраз такі, дзе там, тую, якую падабаліся садоўніку. Зараз я знайду, дзе там святая садоўніка. Вось яна, я знайшоў яе. Цяпка і просто такая шляпка простенькая. Не яна. Вось яна. Я могу поднять, так, и опустить. А что она робить? Тады. А ты что робишь тады? А что калі я павінен опустить усе, акрамя яе? Альбо парадак важны. Сумняваюся, что парадак важны. Але давайте паспрабуем парадак. Просто парадак, які быў на гэтых самых. На вітражыках. Першы у нас якраз такі яна з цяпкай. І першая. Так. Потым у нас другі. Гэта повар. Это не ты повар якраз такі. О, якраз такі яна повар. Цікава. Трэцяе, гэта зноў садоўніца, але з віламі. Садоўніца з віламі. Вось яна. На вітражах паднятыя або апушчаны. Паднятыя паўсюль. Але яны такія, ну яны рэальна трымаюць уверх. Я зараз пагляджу, я бачу... Яны ўсе трымаюць уверх, так. Усе вітражы ўверх. Абсалютна ўсе. Так, гэта была у нас зараз трэцяя. Чацвёртая, гэта у нас... як пакаёўка такая з цыліндрам на галаве. Пакаёўка з цыліндрам на галаве. Яна можа быць. Вось яна. Пакаёўка з цыліндрам на галаве. Добра. Гэта у нас чацвёртая. Пятая. Гэта у нас якраз такі з мятлою пакаёўка. Без гэтага самага, без цыліндра. Вось яна. Пять, 6. Так, і вось гэта я увогуле па тыпу наездніца на коне.
Так, вось она. І 6. А 7 гэта вось по типу рыцар такая. Королева. Это важно? Я что-нибудь зрабіў? Я не чую, каб нешта хоць адбылося. Хоць нешта адбылося. Калі гульня нешта зрабіла, я не ведаю, што яна зрабіла. О, блин, я забыўся, у мяне ноут не на зарадцы. Дайте ко мне момент. На зарадку яго поставіць патрэбна. А на вітражах западняты альбо апушчаны. Так, яны апушчаны, нехта застаўся? Не, гэта была апошняя. То бок, ну, гэта ўсё. 7 самая высокая лічба. Іх 7. Так. Давайте паспрабуем паламаць пазл тады. Ну, я по типу паспрабую зараз яе падняць. Мне падаецца, калі б гэта быў пазл якраз такі на правільны парадак, то яно бы зарэсэцілася, калі я зараз падняў бы апусціў. Я не ведаю тады. У іх ёсць... Блин. Я не ведаю. У мяне няма пакуль людей. У мяне ёсць толькі лічбачкі з... Я ведаю, што яно звязана, але я не бачу пакуль далей як бы ключа для разгадкі до конца. Вітаю, Смок. Давайте тады пойдзем. Ну, раз такая справа. Мы яшчэ ў маём таксама не заходзілі, дарэчы. Мы за гэты забег можам вельмі шмат залатых забраць, дарэчы. Кожны раз, калі мы тупік забіраем у маёнтку, золата адпраўляецца у гэтую самую, у склеп. Так. Давайте тут бібліятэку выцягнем. Наступнай. Можам сабе дазволіць. Бібліятэка і сюды. Ёсць. І вось яна кніга і яшчэ джем. Так. Гайд да Рэддингтона. Мне падаецца, блин, зноў тут шмат дэталяў. О, блин, мапа яшчэ. Мапу я просто скриншот адразу адпраўлю просто. Так. Тут можа быць як звычайна мелкіх дэталяў. Перад тым як чытаю, раблю скриншот. Кідаю гэта, потому што гэта ўсё важна будзе. У левым верхнім куце ў мяне колькасць крокаў. І каб даследаваць маёнтак, я выкарыстоўваю крокі кожны раз, калі заходжу ў новы пакой. І у выніку мой забег скончваецца, калі у мяне скончваюцца крокі, альбо мне няма куды ісці. Вось. Ну, я сам по типу яго скончваю. Так. Читаю услых і вырашаем, ну, по типу, я зноў жа перадаю сэнс. Пасля гэтага. The third largest city in the Fen areas and site of its former capital, Reddington, is synonymous with mountains, mystery, and magic. Most tourists head straight for the boardwalk and don't get much further than the botanical gardens. However, Reddington has much more to offer. Spectacular scenery, a historic castle, and a charming underground bazaar reward visitors who wish to explore further. Reddington is that type of unique, enchanting place that lingers in your mind and memories long after you leave her. Botanical Gardens, давайте-ка, скриншотик. Там еще рослинка нейкая, может быть, это важно. Reddington's most popular attraction and a guaranteed crowd pleaser, the Botanical Gardens is loved by both locals and visitors for its Ageran canopy house and mausoleum, its petal-covered trails, and a mind-boggling variety of flowers. This is the reason springtime is Reddington's busy season.
Так. Situated just east of town, the botanical gardens offer a scenic and captivating tableau of the natural countryside. A cobblestone trail meanders past over 1,000 species of tropical plants, each remarkable in its own right, yet even more stunning set against the spectacular backdrop of the Reddington Mountains. Allow yourself at least an hour of indulge in this picturesque walk, which concludes at Mainway station. Ні халеры, калі што карысканая інфармацыя, вось гэта мне падаецца аўстраліст, гэта адзіная важная штука. Elex X Meserve. Specimen of Halley unique, вельмі асабісты, карацей, ён толькі тут уводзіцца. Каля гары Холі. Featherfall Keep. You will find sitting at the base of Mount Perma, Reddington's second highest summit, a historic site described by scholars as significantly important to the realm's past. Featherfall Keep, the former home of Lord William Epson, has until recently always been a private residence serving as a family home to the Epsons since before the Third Era. After the death of Lord Epson, his oldest son, Lionel Epson, left the estate never to return. However, the daughter stayed maintaining the residence and its staff until the marriage in 1951. At that point, Featherfall Keep ceased to be a family residence. It began operating as a historic house museum and tourist attraction, and the estate was designed a National Historic Landmark in 1972. Мне падаецца, гэта ўсё будзе просто, памятка для турыстаў і ні халеры карыснага тут не будзе. Так, давайте... Не, мне ўсё менш жадання чытаць гэтую кнігу, яна нейкая бескарысная. Яна геаграфія, дарэчы, гэта важна. Давайте я скриншотику просто я понараблю. І нейкія назвы позапамінаю. Fen Aries, Lakeside, бла-бла-бла, 100 Bells Tea Room. Добра, нейкі пакой. Адчынены па панядзелках і пятніцах. Гэта можа быць важна, дарэчы. Гара Холі, вось гэта можа быць важна, дарэчы. At an elevation of 11,220 feet, Mount Holly is the tallest mountain in the Reddington range and the highest peak in the entire realm. Beyond the physical challenge itself, climbing Mount Holly Trail is a beautiful experience and one that many hikers and explorers will want to do at least once. It's only a few hours from Reddington to get to the trailhead, and you won't need any local guides or special gear if you tackle the trail during the summer season. However, those willing to give this mountain a significant amount of planning and research will be greatly rewarded whether or not they actually summit. On the opposite side of the peak, far from the trail, rests the estate of Mount Holly, nestled between the summit's northern slope and saddle. This 80-acre mountain residence is almost as old as Reddington itself. However, unlike Featherfall Keep, the property has been completely private since the closing of the Mount Holly schoolhouse in 1966. Still, hikers will be able to appreciate the house's unique architecture at a distance from one of the trail's many north-facing overlooks. Ні халера гэта не дае інфармацыі, акрамя таго, што мы даведаліся, дзе знаходзімся мы па-за межамі, мы далёка за гарою Маунт Холі і вельмі ў старым маёнтку знаходзімся. Цяпер разумею, чаму ў тегах English, ну так ёсць. А дрэвы на гары Холі называюць Холлівуд? Не. Яны называюцца Холі Тріс. Базар... Гэта кніга, яна ва ўсіх старонках сваіх просто нататка для гэтых самых гара Холі. Вось тут у нас знаходзіцца. І мы увогуле па-за межамі. Навошта нам гэтыя веды? Ну, просто гульня ўкідвае зараз нефіговы такі момант лора, які не бачна навошта патрэбна. Так, у нас тут тупікі сплошныя, так? Давайте акварыум адчынім. Хай будзе. Усімі колерамі лічыцца ён. І гэты пакой тупік я жадаю зрабіць. Вось ты. За кожны тупік я атрымліваю залатыя у склепе. Так. Пакой для малявання. Не, давайте вось гэты, нам гемы спатрэбяцца. Опа, і скрыначка яшчэ ёсць. Хоць бы гэта дало мне ключ яшчэ, не? Гемы яшчэ. Добра. Гемы гэта добра, 3 гемы ёсць. Ага, так, блин. Мне бы знайсці utility room, у якім можна набрацца рэчаў. Давайте вось гэта
заберем. Не набраться рэчаў, я жадаю паэксперыментаваць з гэтым пазлом з вакам. То бок у нас ёсць кавалкі таго пазла, але я не разумею, што я павінен зрабіць у выніку. Ну вось, я бы ждаў паэксперыментаваць і там ужо рабіць высновы нейкія. Давайте просто спальню. І вось яна нататка Рэдзінгтона, бачыце? Я нельга перагарнуць нічога, яна просто такая, як ёсць. Оп, яшчэ грошыкі. Так. Сюды у нас можа спатрэбіцца, давайте, вось сакрэтны праход адчынім. У садзе ведар трэба ведаць, дзе поўнач хіба. Дык справа ў тым, што поўнач я ведаю дзе. У тым. Я не ведаю, ну, я і ведаю, дзе поўнач, яна як бы і так нам вядома. Яна заўсёды, там ёсць адзнака, што маёнтак як бы пабудаваны з поўдня на поўнач. То бок поўнач яна заўсёды вось напрамку уверх. Вось у гэтым як бы і прыкалдэс. Так, Gold Sync, гэта даволі неблагая штука, але... Я вось думаю, што мне патрэбна. Давайте будзе Gold Sync, куды-небудзь, куды золата можна выкарыстаць. Шоурум. О, вось гэта дарагая, карацей, пакой. У мяне амаль ёсць... Слухайце, мы ў гэтым забеге можам перманентны прадмет набыць, хутчэй за ўсё. Хранограф. Срэбраная ложка. Ну, за 30 мы можам сабе нешта дазволіць. У 2 разы больш крокаў за хранографа, я думаю. Я думаю, хранограф мы набудзем, калі набярэмся дастаткова грошай. Справа ў тым, што мы зараз генеруем золата, і мы можам за гэтае золата... Ну, то бок, калі мы адчыняем зараз у гэтым забеге, мы адчыняем тупікі, золата мы атрымаем па 5 залатых, якія адпраўляюцца ў наш склеп. У склепе мы можам сабраць дастаткова золата і ў выніку нарэшце набыць нейкі прадмет у гэтым пакоі. За 10 хвілін, што я тут, я зразумеў, што ты каліфарнійскі дойлід і будуеш камусьці хату ў лос-анджелескіх драздах, але кліент чалавек з забабонамі, таму не дазваляе будаваць больш, чым за 65 крокаў. Не, усё не так. Ты не так зразумеў. Так, я зараз яшчэ падлумачу, што ў нас як і што адбываецца. Але проста ў гэтай гульне ўсё, што я даведваюся, ўсё важная інфармацыя. Вось, і інфармацыі становіцца столькі, што я немагчыма хутка распавесці. Глобальная наша мэта гульні — знайсці 46-й пакой у маёнтку. Мы атрымалі ў спадчыну гэты маёнтак, але ў поўныя правы мы ўводзім толькі тады, калі знойдзем гэты самы 46-й пакой. Мы тут ужо 14 дзён. Кожную ноч маёнтак аднаўляецца да свайго, ну, по тыпу стандартнага стану. Маёнтак незвычайны. Кожны раз, калі ты падыходзіш да дзвярэй, ты можаш абраць, які пакой будзе наступным. Ён так пабудаваны. І нават у ім людзі працавалі такім чынам. І хранограф, хіба гэта не гадзіннік з секундамерам, там хранограф для іншага, гэта як па тыпу прадмет для забега, які дае нам больш здольнасцяў. Гэта гульня рагалік і адначасова пазл, то бок пазл з рагалікавай сістэмай яшчэ. Мы павінны зразумець таямніцу маёнтка, вырашыць пазлы і прабрацца, знайсці гэты 46-й пакой. Ось. Гэта сам па сабе не проста. О, нарэшце гэты пакой. Нарэшце я яго знайшоў. Нарэшце я магу з вакам гэтым пагуляцца. Што это такое? Чырвоная, так? У мяне былі падказкі на рашэнне гэтай штукі. Так. Але падказкі я прадзяўбаў, таму што я не... Вось. Blue, green. А я у выніку захаваў тую нататку, не? Блін, я зараз... Вось.
Націсніце блакітны індыкатар каля чырвонага індыкатара, каб актываваць фіолетавы. 5 фіолетавых індыкатараў патрэбна, каб актываваць апошні фіолетавы. Камбінацыю, якую мне патрэбна сабраць, яна была ў тэрмінале. Камбінацыя наступная. Выключаны блакітны, зялёны, белы, чырвоны, фіолетавы. Мы можам зараз гэта вырашыць штуку. Так, амаль. Зараз яшчэ. Дзе там нататачка яшчэ была? Актываваць блакітную. Мне патрэбна... Ага, вось яна. Калі яны ўсе зялёныя, то я атрымліваю блакітную. І вось так я магу блакітныя перасоўваць. Добра. Ох, блін, нам прыйдзецца тут пакалупацца. Зараз я запишу, які парадак нам канчаткова патрэбны, інструкцыю яшчэ перад сабой перад вачыма буду атрымаць. Мне патрэбны стан. Адключаны злева, то бок злева направа. Off. Blue. Блакітны. Зялёны. Green. White. Белы. Трэба пачытаць, як белы атрымаць. Чырвоны. І purple. Фіолетавы. У канцы самым. Каб атрымаць фіолетавы, мне патрэбна ўсё зрабіць фіолетавым. Там у нотацыі, на жаль, блін, не ведаю, як вам пашарыць, каб у вас нотатка была там бачна. Можа, давайте я зараз вам... Давайте, придумаю нешта. Каб вы таксама былі са мной у пазле і не губляліся, я зараз вам падказку гэтую на экран там выведу. Так, зараблю захоп. Захоп акна. А, не, захоп выявы можна просто зрабіць. Вось. Уява. Так. І шукаем яе у файліках у мяне тут. Не. Ось тут. Нотаточка дзесьці была. Вось она. Окей. Дзе яна? Выява з'явілася. А чаму яна там ніякая? У сэнсе, выява, ты чаго? Яна по типу з'явілася, але яна там нейкая... Ну? Чаму яна вам не показваецца? Можа быць, не веду, назва не падыходзіць файліка. Давайте я яго зараз пераназову. Можа, ён адчынены з таго, што ў іншым. Чаму яна... Просто, я по типу зрабіў уяву, яна не показваецца. Дзіўна нейкая. Так, пераназовем яе тады. Можа быць, у назве нейкая праблема. Utility box PNG. Так. Пераназвалі яе і шукаем яе на utility. Блін, я назваў, трэба было ў іншую папку перакласці. Чаму так складана? Чаму так складана? Не падабаецца. Так, вось так зробім. І закінем туды малюнкі. Ну, чаму яны не паказваюцца? OBS. У мяне OBS тупіць. Я зразумеў. Вось, яна насамрэч вам паказваецца. Это у мяне просто зламаўся OBS, я выбачаюся. Вам гэта самае. Ну, у мяне просто... Я ненавижу OBS час ад часу. Ён у мяне ламаецца рэгулярна просто, бясконца, кожны дзень. Час ад часу просто перастае працаваць, я не магу перасоўваць аб'екты, і прадпрагляд ламаецца нахрен, ён завісае. Вам зараз злева нотатка паказваецца, у мяне на прадпраглядзе стрыма на ноутбуке паказваецца нармальна, я з яго арыентуюся. Ось, OBS псіхічны. Так. Захоп быў нармальны, я просто, я не бачу результату сваіх дзеянняў, тому што ён завіс. Такая вось халера. Так, гараж давайте на всякий выпадак актывуем. Гэта слева падказка у нас, так? Як яно павінна працаваць? Нам патрэбна зрабіць парадак по типу выключанае, потом ідзе блакітнае, потым зялёнае. Зялёную гэта просто робіцца. Белая, вось як белую зрабіць? А ў гэтай нотацыі і няма як белую зрабіць. Белую, тады можа быць яшчэ... У мяне нейкая нотатка наконт белай была.
Мне патрэбна знайсці яе яшчэ пакулпацца. Гляджу нотатачкі. Это ўсё цікава, але не тое. Вось. Лак індыкатара бла-бла-бла усталяваны па інструкцыям. Белы з'яўляецца толькі тады, калі вы ўсе індыкатары выставіце ў фіолетавы. Толькі тады ён з'яўляецца. Ага. Добра, давайте паспрабуем. Усе ў фіолетавы, а ў фіолетавы у нас атрымліваецца за тое, што мы... За што ён там? Я неяк зрабіў уже фіолетавы, правильно? Я не зразумеў. Так, фіолетавы, як ты робішся? У меня ёсць нотатка на гэта? На блакітнай каля чырвонага. Гэта ў нотацыі ёсць, так? Просто, ну, зноў жа, нотатку я не магу нармальна прачытаць, таму што нотатка вам паказваецца, а мне не паказваецца. Ачмурэнна, так? Так. А, вось, так, чытаю. Націсніце на чырвоны індыкатар, так, на блакітны індыкатар каля чырвонага, каб актываваць фіолетавы. І нам патрэбна зрабіць усе іх. Так. Вось так. А каб зрабіць мне гэта... Так ён атрымліваецца фіолетавыя. А калі мы атрымаем усе фіолетавыя атрымаюцца, толькі тады мы атрымаем белыя. А белым нам патрэбна атрымаць у 4-й пазіцыі. Давайте тады вось так, по типу, я... Оп. А, ён... Што за халера? Ён чырвоны тады пераключае, так? Вось так. Потым мы бяром вось так. Вось так. Вось так. Ага. А як нам фіолетавы атрымаць тады? Як яны могуць быць усе фіолетавыя такія ў такім выпадку, а? Ты павінен стаць чырвоным? Я нешта не разумею. Калі зразумеў. Зразумеў, я не датыркаў тады атрымліваецца. Блін. То бок я магу яго там просто натыркаць, так? Але мне патрэбна яго натыркаць на 4-й пазіцыі, вось тут, вось дзе блакітны зараз, так? То бок мне патрэбна зрабіць усе астатнія фіолетавымі. Халера. Як мне яго зрабіць так? Так, обнуляем это ўсё. Так, вы блакітная. Да, блин, пераблытаў. Халера. Так. Я забываюся, што не то, як я націскаю. Я кожны раз раблю одну і ту ж памылку. Я забываю, што не то, як я націскаю, патрэбна... Я атрымліваю фіолетавую ў суседнім. Блин, я запароў зараз. Я амаль зрабіў. Я зламаў зараз. Халера. Ось так. Вось ты павінен стаць чырвоным. Так, ну гэта ўсё пайшло па новой, я зламаў. Так.
Так, вось так ты у нас. І мы бяром. Мне патрэбна зрабіць гэта чырвоны у нас альбо сіні. Я кожны раз забываю, я літаральна кожны раз забываю, што у нас переключаецца. Націсніце на сіні каля чырвонага, на блакітны каля чырвонага, і тады чырвоны становіцца. Бяром чырвоны. Так, ёсць усё ось такі парадак. Каля чырвонага чырвоны переключыцца ось так. І на блакітны каля чырвонага. Так, зараз апошняе мне засталося, так? Каб яго зрабіць, мне патрэбна на блакітны каля чырвонага зрабіць. Але ў мяне неправільная пазіцыя тады. Пастаўце сабе такі на хутр, каб не адбаханых электрыкаў караць. Дык, блін, гэта кабздан. Даруйце, але для каго гэты шчыток прызначаны быў? Для электрыкаў ці ўдзельнікаў псіхалагічных эксперыментаў? Для электрыкаў. Ты не паверыш, тут нататкі па маёнтку раскіданыя, што чэл такі: я прыйшоў працаваць тут у лабараторыі. Я адукаваны чалавек. Я тыдзень не мог трапіць у лабараторыю. Я не ведаю, як, блін, у яе трапіць. І гэта яшчэ па тыпу знайсці пакой, гэта не праблема. Усё добра, тыркай. Дык я не ўпэўнены, як мне зараз пратыркаць. Я бачу, што мне падаецца, я зламаў. Ну, і мне патрэбна пачынаць па новай. Тут электрыкі раз на год з'яўляюцца, а я б паехаў да навінак хутчэй. Так. Не зламаў, усё добра. Ну, глядзі. Калі я націсну чырвоны, мне патрэбна вось у гэтую пазіцыю паставіць фіолетавы. Так? Не, пачакай. Не, ты маеш рацыю, так. Не, халеры, мне белый патрэбна вось у гэтую пазіцыю пустую паставіць, так? Калі я націсну, ну, я вось зараз тут магу бяспечна змяняць, так? Калі я націсну на блакітну, ён пераключыць два суседніх, так? Мне патрэбна, каб блакітны быў у гэтай пазіцыі, і тады яго магу пераключыць у фіолет. Не, бляха, я не разумею. Мне патрэбна, каб тут быў чырвоны, а гэты быў блакітны. Так, вось гэта павінна быць чырвоны, тады вось так. Гэта чырвоны, але тады ён заменіцца. Як я павінен гэта зрабіць? Я белы пасля ўсіх фіолетавых, я разумею, мне патрэбна яго ў пэўную пазіцыю. Мне патрэбна белы ў чацвёртай пазіцыі. Так? 4 пазіцыі, так? І каб зрабіць гэта, мне патрэбна 2 фіолетавых зрабіць вось тут. Як мне іх зрабіць? Я не разумею, у меня голова зараз нешта ламаецца. Выпрабаванне для чалавека навукі, каб пасля тыдня са шчытком не пачаў верыць у Бога. Пачатку зрабіўся фіолет, так я зрабіў ўжо. Ну, па тыпу я рабіў ўжо такое, і што мне? Мне патрэбна ў гэтую ж пазіцыю фігакнуць. Бляха. Чиста. Усё па новай. Просто зламаў нахрен, пачынаем па новай. Так, ты сюды. Поехали по новой, короче, все зламалася. Ну, 6 фіолетовых. А як табе 6 фіолетовых зараблю? Так. Это у нас павінна быць тут. Зноў паламаў. Ось так. Бляха. Гульня. Што ж ты такая складаная? Так, просто тыркаю, пакуль не натыркаю. Усё, я ўжо ламаюся. Я могу просто яе націснуць? Гульня, не халеры ты? Вось оно у чым праблема была. То бок я мог просто яе натыркаць. Па тыпу яе нельга было пераключаць, пакуль яна... Усё, зразумеў. Гульня, ты, блин... Я тебе не разумею час ад часу. Так, фіолетавая ёсць, чырвоная, блакітную. Блакітную я магу тут атактаваць? Магу. Так, блядь. Да ёбаный свет. Гульня. Так, як мне зрабіць фіолетавы, каб яно тут засталося? Мне патрэбна вось так,
і вось так. Ёсць. Апошнія 3 супадаюць, так як і патрэбна. Нагадваю, парадак павінны быць пусты, блакітны, зялёны, белы, чырвоны, фіолетавы. То бок у нас засталося вось толькі гэтыя 3 зрабіць, правильно. Так, гэта павінны быць зялёны. Ёсць. А гэта просто выключаны. Воу-хоу! Зрабілі халеру. Але мозг у мяне зламаўся. Гэта што? Не, ну я просто атрымаў сабе напружанне ў галаву, таму матюкацца пачаў. Пячора з гемамі. Перманентна. І мы атрымліваем, пачынаючы з наступнага дня, мы пачынаем кожны дзень з 2 гемамі. Я жадаю ў твою пячору збегаць. Я жадаю на яе паглядзець. Не, глядзіце, як бы... Ёсць момант фрустрацыі, так? Калі я лаюся, гэта яшчэ не значыць, што я нават увогуле напружыўся. Фрустрацыя, ну, яна такая. Я... Нервы закаленные Dark Souls'ом, карацей. Вось там я матюгаўся, але ўсё роўна праходзіў. Мне ўсё роўна падабалася, так што... Мяне проста разлаваць хоць неяк проста складана. Звычайна гэта... Я калі злуюся, гэта звычайна яшчэ і фізічна нейкі дыскамфорт, напрыклад, не ведаю, мне зубы баляць, не ведаю. Вось тады я лёгка раздражняюся. Так, гэта штука ўвогуле зачыненая. А тут у мяне такі, блін, а што, як я павінен зрабіць? У мяне ўжо галава пацякла, і ўсё ж такі яно склалася. Цыдулку прыбраць? А, так, дакладна, выбачаюся. Я-то яе не бачу. Это мне нормально. Так. Пячора. Тут ёсць нейкая нататка, яе прачытаем у апошнюю чаргу. У першую чаргу мы аглядаем усё. Ну, у прынцыпе... О, пераключальнік. Глядзіце. Мы яшчэ одну штуку зрабілі за сёння. Што гэта дае, я не маю ніякага нахрен уяўлення. Што б ты ни было такое. Окей. Добренько, я не ведаю. Давайте надпись. Here is the last of the equipment for the new mine. I don't think we're gonna need more than this, especially if we're gonna limit excavation to 2 stones per day. I was told by the engineers that getting greedier than that might risk the structural integrity of the cave walls. So I suppose we'll have to adhere to this, to his expert opinion, at least for now. We managed to remove all but one minecart from the old tunnels, 2 of which were too rusted and worn down to be of any use to us up here. So they went ahead and made the call to scrap them. I'm not sure that the foreman is going to be too happy about that, but hopefully you can smooth it over. Now, there is still one more cart down there, but it's locked on a short track and it's way too difficult to move from the reservoir side. It's a little bit awkward because it's blocking the passage, so I suggest someone move it from the other side if they can get over there. The boss informed us that there are 2 other ways into the site from that side, but I think we're gonna leave that for someone else to finish up, with the old man really wants it done. Карацей, ну, ёсць яшчэ тележка нейкая. Зачыненая, дзе, невядома дзе, блин, карацей, я не вельмі, у мяне, я пакуль ад папярэдняга пазла адыходжу, мне думаць не хочацца. Давайте скриншот зробім. На потым. На свежую галаву такое лепей чытаць. Усе эмеральды хауса. Ну, блин, так яны яшчэ здабываюць па 2 такіх эмеральды хауса кожны дзень. Так. У нас новая штука выехала нейкая, адчынілася. Я не ведаю, што за яна. На халеру я гэта разрабіў, але гэта нешта цікавае. Што ты нахрен такое? Яна опускаецца... Гэта ліфт? Добра.
Окей. Думаю, гэта у пячоры кудысьці едзем. Я магу выпасці? Не, выпасці не магу. Яшчэ одна нотатка. Scripts and Rootford Mining Company Excavation Department. Foreman's Log 3. Date 7/2/1915. Это довольно старая нотатка. As our client Thomas Sinclair suspected, the arcs that were visible from the south cliff were part of much longer arcade carved into the rock face. Last week, when our crew first arrived, only 2 supporting pillars were visible, but after only a few days of clearing vines, moss and dirt, we have uncovered a dozen more. Our exploration so far has been limited and entirely superficial, as every shaft we have surveyed has ended abruptly, and every promising path leading deeper into the mountain has been blocked by tunnels packed tight with soil, rock, and debris. This site is either much older than we had first assumed, or someone deliberately had these chambers buried. Яны рабілі даследаванне пад гарою і нешта шукалі ў ёй. Гэта ўсе праходы, яны былі спачатку схаваны, і групоўка даволі даўно ўжо займаецца тым, што якраз такі даследуе глыбіні гэтай гары. Іх быццам, і яна яшчэ апісвае, быццам бы хтосьці спецыяльна іх хаваў. Там нешта важнае. У маёнтка дадаецца таямніц. Што тут нахрен такое? Паглядзіце, гэта маёнтак. Гэта маёнтак, літаральна. Я магу выставіць на ўваходзе. Гульня. У розных пакоях абсалютна без ніякай логікі з'яўляюцца шахматныя фігуры. Так. Просто стаять по типу. Я думаў такі, а ў чым прыкалдэс? Дык вось справа ў тым, што я павінен буду расставіць іх у тым парадку, якім тут на гэтай дашцэ, так як яны знаходзяцца ў маёнтку, калі іх знайдуся. Трэба адзначаць сабе ўсе пазіцыі іх. Гэта частка пазла. Тут далей зачыненая яшчэ штука, дзверы тут. Яшчэ запісы. Так. Что это? Оборванная first error found either of natural blah blah from its creation or accustomed to record various signs with the aid of. They did this in order that their realm might not be understood by strangers. Historically speaking, sigils are not a new tradition. They have been found in every era and every culture and predate both written text and heraldic arts. However, today when we use the term sigil, we are referring specifically to realm sigils, those crude circular marks of designation found on royal artifacts, buildings, and older documents. This book was written to make simple the understanding of these fascinating glyphs and to clearly display the correlation between each sigil and the iconography of that realm's royal art. How is the image of a leafless burning tree seen in geometric lines, and what does it tell us of a kingdom's history? Each line, each circle, and each variation tells a story of the land. Even the adorned borders around the sigils have special meaning. Мне падаецца, мы на геаграфічнай мапе бачылі такое. Ён кажа пра сімвалы. Гэта кніга пра тлумачэнне сімваляў і іх значэнне. Сігіл. Так, кожны сігіл зроблены з 4 кавалкаў. Так. Розныя элементы, якія ствараюць агульнае. Важна, што ў цэнтры, то бок цэнтральная, ён выглядае агульна так, у якой ёсць 4 часткі. Гэта важна... Карацей, важна, што ў цэнтры, важна, што якія лініі навокал, гэта яшчэ адзін элемент. Потым вось гэтыя розныя сімвалы, якія тут навокал раскіданы, і што на знешняй частцы. Гэта 4 элементы, якія складаюць цэльнае. Тут у мяне не хапае, дарэчы, кавалка, але мы ў класе знайшлі. Гэта неабходныя кавалкі, гэта у нас адзнакі кантынентаў, я так разумею. Ядро. У цэнтры кожнага сігілу знаходзіцца унікальны кшталт, розны для кожнай з рэлмаў. Яны кантыненты называюць па тыпу, сусветам.
ну, скажем так. Калі ядро дае нам назву, тады іншае кажуць нам гісторыю гэтай назвы. Усё яшчэ гэта важна, каб была магчымасць ідэнтыфікаваць і разлічыць ядро як першы крок у дэшыфраванні сімваляў. З-за таго, што іншыя ўсе часткі не маюць ніякага сэнса, пакуль мы не ведаем месца, якое апісваецца. Ядро ёсць. Лучше blah from the core will come blah ding lines splitting the sigil from the one sigil to another. The blah differ in number, style, and difference in this blah immediately reveals several things. Штосьці realm. Я скриншот калі не зрабіў, то яшчэ раз. Так скриншот робім. Далей яшчэ складана. Палічыўшы бла-бла-бла, перанос ці былі яны на караблях, альбо потым пашырацца недастатковая інфармацыя, карацей, вельмі складана гэта чытаць. Бла-бла-бла, шляхі караблей розных, так, carriages, выглядае быццам бы штосьці мапа, но шляхі, іншыя 4 шляхі, бла-бла-бла, для locomotion. Не халеры, далей ўжо поўнасцю выдраныя старонкі пайшлі. Толькі трэба вывець, каб такое прыдумаць. Ну, яны, пазл, а чаму ранейшы? Яно вельмі заблытаны, такі пазвязаны адно на адно, і ты пакрыху. У маёнтка яшчэ, чым далей мы забіраемся, тым больш таямніц становіцца, і мне ўсё яшчэ больш цікавей становіцца. Ось, таму што яно, тое, што спрабуе патлумачыць нам Герберт, ну вось гэта, каб ён літаральна спрабуе навучыць нас карыстацца маёнткам і зразумець усе яго сакрэты. А каб зразумець яго сакрэты, трэба як бы прайсці, я так разумею, знайсці гэты 46-й пакой. Ось. Далей лініі. Гэтыя лініі азначаюць высокую тэмпературу. Дажджлівая. Так. Это означае надвор'е. Сімвалі мелкія. Кожны сігіл азначае розныя. Ага, добра. Я пакуль гэта просто скриншотик зраблю, таму што гэта літаральна кожны сімвал расказвае штосьці пра гісторыю. Навокал кожнага сімваля сігіла знаходзіцца край. Яны могуць розных колераў. Колеры зноў. Яны адзначаюць аранжевы, белы, зялёны, жоўты. Окей. А ў 46-м пакоі сидзіць Фауст, і гэта канец гульні, потым ты заходзіш, а там просто хамяк гэта з нашага маёнтка. Людзі так не дапамагаюць, людзі так помсцяць. Герберт нас бадай ненавідзіць. Не. А ён валодаў гэтым маёнткам, і у іх нават яны навучаліся ў гэтым маёнтку, якраз такі іх сям'я. Скажем так, чалавек, які не валодае гэтымі ведамі, не можа існаваць у гэтым маёнтку нармальна, таму я думаю, што гэта вельмі важна. Сабраўшы ўсё разам, можна атрымаць і вось чырвоныя баннеры, баявы і туман. У канцы нотаткі. Нотацыя. Блин, ну ладно, добра. У нас ёсць яшчэ адзін кавалак. Вось гэтыя руіны пад маёнткам. У нас ёсць пакой з шахамі, які мы можам расставіць тэарэтычна, калі збяром усе гэтыя самыя фігуры. Але нам патрэбна правільна пабудаваць маёнтак з усімі 6 фігурамі. Паехалі ўверх. Мы там грошикаў набраліся, так? Давайте-ка сходим у склеп. У склепе мы забяром наши монетки и пойдем набудем себе перманентный предмет. О, дорогие. Она же есть он там, так? Так. Мы как раз можем себе дозволить в этот раз себе.
Цікаво толькі, дзе яно як бы раскідала манеткі па гэтых пакоях, але дзе канкрэтна іх раскідала, халера яго ведае. Трэба тут усё абшукаць. Опа, вось яны. Усе наши монетки. Глядзіце, я нават 41 здабыў. Ну, то бок, я з такой вось штукай я магу нават на 60 спадзявацца. Слухайте, а давайте зробім. Давайте реально зробім сабе, паспрабуем выбіць 60 на гэтым забеге. Бо гэта ёсць верагоднасць набраць на... Я забягу, зараз зазірну, колькі... Не, дазволіць вам далёка. Не могу сабе яго дазволіць. Добра, паспрабуем улева зараз. Нам патрэбна знаходзіць тупікі і ў ідэале пакоі з грашыма. Вось што мы павінны рабіць, каб мы маглі яшчэ далей. Так. Конференц-заля. Давайте яе возьмем. Фальшывы код ад сейфа. Конференц-заля дазволіць нам збіраць прадметы, раскіданыя па ўсім маёнтку, і у нас ёсць яшчэ ключ-картка. То не вельмі важна, насамрэч. Зараз. Мне бы тупик. Давайте ключ. О, тут на продаж. Не, там гроши мы только гублять будем. Давайте додатковые ключи, бо я не ожидаю, как бы рано раптовно скончился из-за того, что у нас нема ключей. Добро. Пазл. 10. 6 поделить на 2, 3. Вот она тройка. 3 плюс 10, 13. Не, почекайте-ка. 3 плюс 13 это 16, пардон, что я на десятку поглядел. Поделить на 4 это 4. 20 плюс 3 23. Минус 13 это 10. Гэта 10 помножить на 2 гэта зноў 20 поделить на 4 гэта 5 ёсць вырашана. Вось такія правілы дарца вам падабаюцца. Так і вось зараз можа мае сэнс тут плюс 4 будзе, гэта будзе больш карысці, але ён управа разгарнецца. Гэта не тое, што мне патрэбна. Давайте вось гэты выцягнем пакой. Яшчэ што-небудзь ёсць тут? Ні халеры не бачу. Косткі ёсць. Ага, ненавідзець. Вось табе маёнтак, але начаваць у ім нельга. Начую у намёце на двары у лістападзе. Ну, о, грошыкі сабраліся. Так, глядзіце, у нас канферэнцная заля збірае ўсе гэты самыя прадметы, таму мы можам не бегаць далёка. Нам адзінае спатрэбіцца яшчэ 3 закрытых пакоя. Гема у нас ёсць, давайте вось гэта адчынім. Бо тут яшчэ таксама можна грошыкі сабраць. Тэарэтычна. Блин, ну ладно. Атрымаліся ключыкі замест грошыкаў. А вось зараз можа быць праблема. Давайте пойдзем праз галоўны калідор, таму што верагоднасць таго, што ён разгарнецца ўлева, не такая высокая. Прамых калідораў значна больш. Вось. Вось так. У ідэале знайсці нешта, што разыходзіцца ў шмат напрамкаў. Кухня. Кухня, кухня, кухня. Давайте, ну нам крокі могуць спатрэбіцца, але царква... Не, царква забірае грошы, нельга. А там тупик. Блин, трэба было перароліць, я тупануў зараз. Спяшаюся. Просто ўжо час, мне бы ўжо скончваць пакрыху, але цікава. Я жадаю паспрабаваць. Не, грошы нам патрэбны, не выкарыстоўваем грошы пакуль. Праход. Яшчэ 2 будзе калідоры, куды пайсці. Давайте яго возьмем. Яшчэ карміць цябе ніхто не будзе, е што знойдзеш і банан ды яблыкі. Яно гэта самае. Так, ён трошкі пакутаў ёсць. Згодны. Во, тупик. Яшчэ адзін тупик. Тут ніякіх прадметаў не трапіла.
Я не бачу. Добре, засталося яшчэ толькі 2 праходы, якія мы можам скарыстаць. Калі у нас разыдзецца, так, калі вы выцягваеце, вы можете выкарыстоўваць гемы, каб перамаляваць планы. Не, гэта не падыдзе. Давайте вось гэтую. Тут гемы яшчэ будуць. Што у нас тут? 2 выраза хлуслівыя. Гэта хутчэй за ўсё хлусня. Усе 3 фразы хлусня, гэта хлусня дакладна. Гемы з выразам... не, пачакайце-ка, гэта праўда. Альбо... Не, пачакайце-ка. 2 хлусня, гэта магчыма. Тэарэтычна магчыма, але малаверагодна. Усе 3 стейтмента хлусня, гэта 100% хлусня. Гема знаходзіцца ў скрыні з хлуснёй. Ну, гэта хутчэй за ўсё, вось яна, хутчэй за ўсё. Але 50 на 50, зноў жа, я рызыкую. Блін. Просто і гэта хлусня. Не, пачакайце-ка. 2 выраза хлусня, так? Гэта кажа, што гэта праўда. Вось, ну, гэта адзіная, на якую мы можам спадзявацца, што яна кажа праўду. Так? Атрымліваецца, ну, мы лічым, што гэта праўда, таму што інакш мы не ведаем, дзе знаходзяцца гемы. Так? Таму бярем яе за праўду. Толькі адзінае гэта. Атрымліваецца. Гэта... Ты можаш закрыцца? Усе 3 хлусня. Гэта хлусня 100%. То бок, ну, мы лічым, што гэта праўда, гэта хлусня. Гэта можа быць як праўда, так і хлусня. Мы не ведаем дакладна. Яна кажа, што 2 сказы хлусня. Калі гэта хлусня, то адзін толькі праўда. Так? Ну, то бок, калі гэта хлусня, то атрымліваецца, што ён не можа быць хлуснёй. Гэта праўда. Але калі гэта праўда, то тады хлусяць... Вось оно і складваецца. Вось гэта хлусня. Вось гэта праўда. Вось гэта хлусня. І вось гэта хлусня. І яно... Не, тады ўсё роўно 50 на 50. Это ж няма шансаў тады. Это па тыпу як пашчасціць. Так, тут ёсць просто закрытая. Управа мы не пойдзем у любым выпадку, таму давайте вось гэтага возьмем. У нас засталася толькі одна дзверь на ўвесь маёнтак, і мы, можа быць, не набяром сабе ўсё ж такі гэты самы на больш дарагі прадмет. Паспрабуем, але не факт. Так, золотые мы пазбіраем. Не, глядзіце, літаральна нам патрэбна знайсці адзін тупік. Калі мы зробім адзін тупік, то нам хопіць літаральна грошай вось на нейкія унікальныя. Так, мне тут каб прайсці, тут шмат прыйдзецца прыбягаць. Не той бок. Ну што, патрэбна, каб яно было тупіком. Нам патрэбна знайсці тупік. Тупіка няма, таму мы... Я выцягнуў вось гэты пакой. Але... У чым праблема можа быць? Я магу сябе закрыць тады. Давайте вось гэты пакой возьму сабе. У мяне больш шансаў тады атрымаць тое, што мне патрэбна. Ласка, тупік. Адзін з тупікоў мне патрэбна. Планетарыум гэта тупік. Ідэальна. Я яшчэ скончу дзень у планетарыі. Усё. Я атрымаў, мне патрэбна збегаць назад, атрымаць золата. Перад тым, як прабягу, праверыў. За 60 ёсць, бранзалентка. Мне не патрэбна плаціць гемы. Гэта настолькі моцная халера. Гэта зараз спрасціць гульню ў разы. Просто. Мне патрэбна толькі как крокаў хапіла. Крокі зараз могуць нават не ўлічвацца час ад часу, таму што ў мяне ёсць абутак. Дае мне бонус. Ёсць. Манеткі.
Нам хапіла. Ідзем зараз набываем, і мы гэта наколькі спрашчае далей. Таму што гемы вельмі складаная фігня. Я іх можа проста не хапаць для нармальных ранаў. Я спадзяюся, яны перманентныя прадметы, бо яны каштуюць кабзда колькі. Ну яны вельмі дарагія. І яны, дарэчы, не маюць сэнс, пакуль ты, ну, не атрымліваеш іх на зусім. Набываю. Я ж могу яго пакінуць, он же застанецца. Слухайте, я зараз мне падаецца, што не. Мне падаецца, што гэта не так. Ну ладно, давайте конец дня і праверым. Я просто пачну наступны дзень і пагляджу, ён застанецца ці не. Бо я спадзяваўся, што ён дадасца як перманентная штука. Па выглядзе ён не перманентны. Канчаем свой дзень тут. Два пакоя з... гандлёвы цэнтр мы пабудавалі ў выніку сёння. 4 пакоя з гэтым самым. З крамамі. Захаваць і працягнуць. Захавалася альбо не? Альбо гэта і ўсё фігня. І мне патрэбна 60 мець па тыпу заўсёды. Калі я заходжу ў гэты пакой, просто мець пры сабе выпадкова 60 манет. Гэта ж жесть увогуле. Гэта такі лейт-гейм павінен быць. Не. Мы ее губляем. Ах ты ж холера. То бок не. Ну, гэтыя штукі не перманентныя. Ты іх атрымліваеш толькі на забег. Гэта калі ў тебе да халеры грошай. Гэта калі ў тебе да халеры грошай, то тады ты можаш карыстацца імі. Гэта літаральна такі позні лейт-гейм. Мець 60 манет просто так прабягаючы міма гэтай залі. Гэта накапіць столькі складана. Вось. А уж тым больш. Ну ладно, затое мы ведаем. Ну вось, мы разабраліся. А дзе ўзяць да халеры грошы? Мне падаецца, патрэбна на працу ісці, таму што адзін з спосабаў так зарабіць. Дарэчы, пайсці на працу. Трэба ўжо скончваць. Я буду з вами развітвацца. Жадаю вам добрага дня. Заўтра у нас будзе Disco Elysium, дарэчы. У нас будзе стрым па яму. Трэба праверыць пару штук. Я жадаю яшчэ абнавіць... Ну, карцей, версія будзе тая ж самая, што на Nexus Mods. Можа быць, там трохі у меня чагосьці з новенькага, але малаверагодна. Плюс яшчэ дыялогі, да якіх я ўжо дабраўся, гэта не тыя дыялогі, якія мы абнаўлялі, на жаль. Вось. Так што пагуляем у Disco Elysium, будзем працягваць яго далей. Так, хто ў нас чым займаецца? Рудзі гуляем у The Last of Us, і ўсё, я больш нікога не бачу. Давайте я вас да Рудзі перадаю і сам пабегу працаваць, бо ўжо даўно час. З такой колькасцю можна новы маёнтак купіць. Ну, блин, ну так. У гэтым жыць я бы не стаў. Так. Адпраўляю. Добрага вам дня. Да пабачэння.